Вітаю усіх. Музичка яка. Яна яшчэ, по-моему, у першай частцы была. Гэта, по-моему, Лоурор. Могу помыляться. Так, я уже не у Тьютор напишу, а тут. Калі BBSM застрелілі... Давайте я зараз контексту трохи дам, а то мне стрим з гэтага пачынаецца. Вітаю усіх. Вітаю усіх. Мы працягваем далей Death Stranding. Мы працягваем літаральна з таго ж моманту, дзе мы пакінулі, сам адпачывае. А вось, слухаем музычку. Сёння будзем займемся у першую чаргу. Я жадаю ажывіць два рудніка. Адзін вось там нават на фоне бачна над галавой Сэма зараз. Бачыце, такое будынак стаіць. Мы туды зараз падыдзем, праверым, што. І трэба ажывіць два рудніка, каб нам атрымліваць было прасцей рэсурсы, бо рэсурсаў патрэбна шмат на будаўніцтва дарог, і я думаю, што праз руднікі мне будзе прасцей за ўсё гэта зрабіць. А для кантэксту зараз пра што я буду размаўляць. У Тьютары ідзе меркаванне наконт дзённіка ў першай частцы ад жонкі Сэма і пра прасочванні паміж Сэмам. Карацей, цікавая штука. Жонка Сэма, ну, яна была цяжарная, так, Лу, а Сэм сам па сабе Бридж Бэйбі, то бок ад Бридж Бэйбі пачаў з'яўляцца дзіцёнак. Сэм звязаны з берагам, а Лу, першая Лу нумар 1, яго родная дачка, так, яна таксама атрымала сувязь з берагам праз яго. І жонка, калі была цяжарная Лу, пачала атрымліваць сабе такое ж прасочванне. То бок, ну, я не ведаю, дарэчы, прасочванне гэта не зусім правільна, было бы правільна па-беларуску, можа, працёк. Тыпу, яно працякае, ну, гэтыя ўспаміны. Вось. І таму атрымліваецца вось такая як бы сітуацыя. Пакуль гэта не вельмі звязацца, гэта цікавы факт, які можа быць важным, але ён пакуль не звязваецца з тым, што мы маем з працёкамі, якія адбываюцца з Сэмом. Вось. Зараз пачытаю каментар. Калі бібі Сэма застрэлілі, ён трапляе на бераг, адкуль яго вяртае Амелія. Дзіцё Сэма да нараджэння завязанае з берагам. Ці не магло яно, калі маці загінула, таксама трапіць на бераг і не пайсці далей, а застацца там і вырасці. Бо там жа ўвесь час нехта швэндаецца. То Амелія, то Хікс, то нават Хартман, мо яшчэ хто. Прыйшла Рэгана, і я не дагаварыла. Ну, так. Гэта мае сэнс. Гэта мае сэнс. Так, гэта магчыма. То бок, па сутнасці, гэта працуючая тэорыя тады. Гэта вельмі магчыма. Гэта пра тое, кім можа казаць Туморроу. Калі ў гэтым сэнсе, то так, гэта мае сэнс. Так. Працёкі гэта не тлумачыць аніяк, але гэта вельмі нагадвае, ну, гэта вельмі магчыма. Гэта сапраўды можа быць першая Лу. Альбо можа быць нічога з гэтага, і з намі проста гуляецца гэты самы Кадзіма. Вось і ўсё. Ідзем да таго рудніка. На жаль, музычка у нас толькі у гэтым самым у сувязі будзе, то бок на хіральнай сетцы. Вось, але мы з яе хутка выйдзем. Яна літаральна тут дзесьці скончваецца. Я вчора праглядзела момант бойкі прыгожа, а потым яны ўстаўляюць момант, калі Сэм ёй кеды завязваюць, то бок такое бацька-дзіця. Ну так, там увогуле вельмі крутая катсцэна, я скажу. На жаль, я ўзгадаў катсцэну, я ўсё ж такі глядзеў яе, ну, як бы там было сярод промо-матэрыялаў, мне трапіла, і мне падаецца, у промо-матэрыялах толькі зусім трошкі выразгалі, а так я проста ў большай якасці высокай паглядзеў гэтую жа катсцэну. Ось. Таму што я памятаю нешта такое, але я тады не быў упэўнены да канца, што гэта, ну, яна, там, не яна, можа быць, гэта была бы не Туморроу, зараз трошкі больш кантэкста, але не так, як у першым Death Stranding'у. У першым Death Stranding'у, калі ты не ведаеш нічога пра гульню і глядзіш гэтыя катсцэны, і, ну, калі вось толькі яна выходзіла, пытанняў было шмат. Тыпу, што ў трэйлерах паказваюць, што нам спрабуюць распавесці, чым гісторыя. Вельмі шмат цікавых штук адбывалася. І ты, калі гуляеш у гульню, калі маеш кантэкст, то абсалютна іншае, па-іншаму ўспрымаецца катсцэна. Ну, вельмі адрозніваецца ад таго, што ты бачыў у трэйлерах.
Ось. З другим дестрейнінгом тут трошки навіть шкода було, що воно літерально один у один. Так, это у нас кажаны. А ну, отчепитесь. Отчепитесь. Подбираем террария. Потому что чем бы не. Чего я на днем летать? Мне подается, их это не обмяжовыває, яны могуць і днем полет. Што цікава, іх падаецца стрымлівае бар'еры гэты, ну, навакол будынка. Потому што яны зараз перасталі нападаць, калі я прайшоў, праз некаторы час яны адчапіліся ад мяне. Хаця я ўсё яшчэ ў іх зоне дзеяння. Так, я так разумею, што ўваход з іншага боку, правильно? Так, манарэйка з гэтага боку. Мне падабаецца, дарэчы, вы, можа быць, не заўважылі, мне кінулася гэта ў катсцэнах. Камізэлька аранжавая, якую Тумороў насіла, на ёй адрадэк зроблены. Пры гэтым зроблены не намаляваны як малюначак, а вось гэтыя, як яны, гэтыя маланачкі, карацей, навокал. Яны зроблены проста лініямі, бачыце, тут таксама адрадэк ёсць. Бачыце? Вось такі. Пяцёрка такая пальчатачка. Вось. Агеньчыкамі тое ж самае было на камізэльцы ў дзяўчыны, то бок у яе зроблена па тыпу кішэні, так? Кішэні там маланкі на кішэнях. Яны зроблены дакладна ў такім жа кшталце. Вось літаральна паўтарае пяцёрку гэтую. Таксама цікава. У мяне ад тых спойлераў, ад якіх я не вярнуся ў цютары Кадзімы, толькі больш пытання. Ну, калі Кадзіма нешта закідвае, ён гэта робіць наўмысна. Кадзіма не дае інфармацыі, якую ён не жадае даваць. Таму што, ведаеце, ёсць праблема з гульнямі некаторымі, так? Калі аддзел маркетынгу проста робіць сваё, тыпу, яны такі, нам патрэбна прадаць гульню, так? А Кадзіма спрабуе распавесці гісторыю нават па-за межамі гульні. Блин, я ж не могу ведаць, блин, я думаў, я зноў забыўся, што я не магу паглядзець, што руднік робіць, пакуль я не адрамантую яго. Мне патрэбна 1440 гумы і 1560 сплаваў. Гэта даволі шмат. Калі мы не будзем падключаць гэтую тэрыторыю, то гэта шмат. Так. А падключыць гэтую тэрыторыю, мне падаецца, можна наступным квестам, падаецца, трэба паглядзець, дарэчы. Ось, таму што калі так, то мне лепей гэта ў першую чаргу зрабіць. Ну так, можна тут паглядзець, бачыце, тут на гэтым радніку менш патрэбна рэсурсу прыносіць. Тады план такі давайце. Я жадаю вярнуць гэтыя руднікі ў працоўны стан. Вось тут і вось тут. Ну вось тут памыліўся. Гэта два рудніка, якія я жадаю адрамантаваць, і не абавязкова іх звязваць шчыра, але хаця бы рэсурсаў з іх атрымаць. Вось, хаця бы зразумець, што яны даюць як рэсурсы, каб я потым ведаў. І ідэя ў мяне такая ёсць, што я возьму і, можа быць, давайте я верну яшчэ сувязь вось тут з даузер. Вось, там не той каб шмат. І мне патрэбна будзе, з-за таго, што я падвышу з ёй настрой, скажем так, адносіны, то хутчэй за ўсё мне будзе патрэбна менш рэсурсаў на руднік. І калі так, то мне атрымаецца значна прасцей просто адрамантаваць яго. На жаль, у яе не хопіць рэсурсаў, калі так гэтага не адбудзецца, калі рэсурсаў застанецца столькі ж. У яе можа не хапіць рэсурсаў. Так, у яе не хопіць трохі сплаваў. Але гумы хопіць, дарэчы. Так, пачакайце, каб мне гуму патрэбна. Гуму 368 у яе толькі. А тут патрэбна 480, то бок і гумы не хопіць трохі. На жаль, у яе просто недастаткова. Але калі я падвышу з ёй адносіну, у яе павінна вырасці гэтая колькасць. Добра, так, план такі. Трэба да яе знайсці нейкую даставу. Што цікава яшчэ, там ужо ёй даставілі, падаецца, нешта, таму што там сімбаль нейкі зялёненькі, хутчэй за ўсё, у яе ўжо лежыць груз, які я магу проста забраць, і ўсё будзе добра. Я думаю, тады на машыне... А на машыне я магу недзесьці спусціцца тут? Неяк бяспечна, плюс-мінус.
Блін, тут небяспечная зона паўсюль. Вы же халера. Ад лагераў бы гэтых пазбавіцца, хаця бы часова, каб ціха тут было. Усе выпадковасці не выпадковыя альбо не. Ну, тыпу таго. Кадзіма, ён даўно працуе з соцсеткамі. Ну, скажем так, яму цікава гэтая тэма. Вось, гэта бачна па чалавеку, па таму, як ён робіць. Яму падабаецца ўзаемадзейнічаць з аўдыторыяй не проста праз гульню, а па-за межамі гульні. Ось, такі ў яго падыход, і можна разлічваць на тое, што ён не проста так штосьці робіць. Дарэчы, да рудніка то даволі проста падняцца будзе. Ладно, першую чаргу ідзем назад. Я бы пашукаў нейкі груз паблізу. Я нават думаю у даследчы цэнтр тут спусціцца. Да яго прасцей за ўсё, дарэчы, дабрацца будзе і паглядзець, шукаць карацей даставу. Па дарозе можа яшчэ што-небудзь даставім. Забяром трохі гумы з сабой з даследчага цэнтра альбо ж яшчэ адкуль-небудзь і сплаваў і будзем вырашаць, што з гэтым рабіць далей. О, дарэчы, вось груз для даузер. Я толькі пра гэта сказаў. Моя машына засталася вось там, падаецца. Я правильно напрамку тупаю? А, не. Это не зусім правильны напрамак. Машына вось там. Я сюды ўсё роўна паеду, таму не праблема. Забираю херали по дороге. Просто весь який могу. Отчепитесь. Отчепитесь. Да отчепитесь уже от меня. Кажаны. У меня ж не только шаман, чем их отгонять. Я могу гранату, конечно, выкористать. А вы не собираетесь отчеп... Вы так и будете за мной летать? Подается все. Вы же шаленые, а? Мы с этими таких сябров. Не ожидаю таких сябров, мне так нормально было без их. Даже что нормально зиплайном народ понаставил. Цікаво. Але мы поедем еще ж таки не про зиплайны, і мені потрібна буде машина для моїх метаў, тому что мне придется перевозить шмат ваги. Тыя руднікі не звязаны ні з чым пакуль. І перевозить придется вялікую колькасць. Ну, ты прям груз. І мы зараз вяртаемся, как бы разумелі. Вось літаральна я просто за машиной прыбег. Поедем снова про то же самое место, где я только что был. Оттуда спустимся вниз, там я бачу дорогу, по дороге яшчэ груз хутчэй за ўсё заберем. Так. А куды яны падзеліся, дарэчы? А, вось яны. Ну так, я па ім сумаваў. Кажаны вітанкі мы па вам сумавалі. Не. Мінус музыка зноў.
Мне падаецца. Груз быў тут. Так. Ну і вось, месца тэлепорта. Літаральна можна просто стаць і тэлепартнуцца. Калі ёсць жаданне. Да ладно, я гэтым карыстацца не буду. Мне падабаецца падарожнічаць. Я не ведаю, я не вельмі жадаю ў гэтай гульне просто ўзяць да і перасоўвацца, калі неабходнасці няма вялікай. А давайте шалёную. Не, блин, у меня ж груз розны. Тут просто ёсць рампа. Я такі, блин, можа з рампы скокнуць. Я ж... Навошта мне гэта? Мне ж гэта не патрэбна. Не, нахрен. Інвазіўныя думкі вось гэтыя такія. Скокні. Давай, скарыстайся рампай. Так, тут таксама даставы ёсць, цудоўна. У мяне груз нейкі валяўся, які даставіць сюды. Плюс яшчэ хутчэй за ўсё я паскідаваў штосьці, што на даставу іншым кур'ерам. І яны сюды прывезлі, так што ўсё, ў прынцыпе, кайфова. Я, можа быць, дадам яшчэ сюды груз, які куды-небудзь мне зараз не па дарозе. Так, ну там зусім мікра, але ўсё роўна хоць штосьці. Мы з рампы скокнем, я нават, можа, пабудую пэўным месцы. Але гэта мы зробім спецыяльна, тыпу, вось, проста паспрабаваць рампу. З мэтай паспрабаваць рампу, больш ні для чаго. Даверыць груз. Гэта у даліну, нам даліна не па дарозе. У паўднёвы South Distribution Center. Я яшчэ пагляджу, дзе гэты цэнтр, мне цікава. Для даузер мы... Так, это дастава Хартману. Хартману мы не пойдзем. Нам хоць і недалёка, але да яго там падымацца, по-моему, угару будзе не вельмі зручна. Не, ведаеце, што я з сабой яго возьму. Няхай у машыне ляжыць. Вось гэта я даверу іншым. А адсюль мы, можа быць, забяром нейкі груз, і можа хтосьці жадае штосьці даставіць туды, куды мы жадаем ехаць. Так, это мы даверым. У цябе заказы якія ёсць? Доставить... ну не, гэта мне не па дарозе. Так. Вось гэта. Не па дарозе, не па дарозе, не па дарозе. Усё не па дарозе. Дарэчы, вельмі лёгка можна было бы даставіць шмат. Таксама не па дарозе. Не па дарозе. Не па дарозе. Усё не тое. Всё не тое. Во, вось гэта нам па дарозе. І гэта. І ўсё, і больш нічога няма. Забіраем гэта ўсё. О, адзіная штука, можа быць. У нас будзе тут рэсурсаў на дабудаваць вось гэтую, блин, дарогу. Яна просто літаральна кавалак, які можна было просто бы зрабіць ужо. 570 керамікі. Блин, нормально так патрабую. Мне не падабаецца. Тут ёсць 570 керамікі. Так. Тут, дарэчы, і хапае гумы і сплаваў. Давайте возьмем пару пакетаў адсюль. Возьмем там два набора керамікі, возьмем гэтага самага. Усяго будзе.
Это некая шведская семейка. Ты про гэта самае про прытулок? Ну, то есть там 3 чалавекі ты было. Вось яны. Матэрыялы, нам гума патрэбна. Гумы возьмем. По-моему, мне там патрэбна нешта. Давайте, ладно, шмат возьмем. Так, даволі шмат возьму. Металы мне не патрэбна для таго, што я збіраюся зрабіць. Керамікі возьмем. І сплаваў. Вось так. Таксама шмат возьмем. Няхай у машыне ляжаць. Мы ўсё роўно знойдзем, куды гэта скарыстаць. Вось 100% знойдзем, куды скарыстаць. І, дарэчы, яшчэ акрамя гэтага, тут хіралія хапае. Хіралі можна з сабой забіраць проста ўвесь. Ну, заўсёды. Я не бачу сэнса хіралі не забіраць. Я не забіраю так-то час ад часу, але і сэнсу ў гэтым не тое, каб няма. Ну, як бы ёсць. Калі ён у мяне, ён жа нікуды не падзенецца. Усім з ім парадку будзе. Так, спокойненько котим, добудуем кавалачек дороги. Там с собой набрали достатково ресурса. Проедем до центра, там над ім, бачите, линия гэтая блакитная поднимается у небесы. Вось даем. Подъедем? Вороги есть? Пытается достатково далеко, яна. Мне падабаецца тое, што тэхналогіі, ну, яно там можна, дарэчы, абыходзіць гэта, але калі у вас няма доступу да нейкага будынку, то ён як бы вам з'яўляцца і не будзе ад гульцоў. Але калі ўжо вы адчыніце яго сабе, то ўжо паўсюль ён пачне з'яўляцца. Круто, мне падабаецца. О, ежа для папугаў, дарэчы. Мне не па дарозе, але давайте груз падбяром. Валяецца. Давайте. Оп. Забрали. Будем что поесть. О, я ожидал поглядеть на паўднёвы раздатачны вузел. Паўднёвы раздатачны вузел, гэта дзе ўвогуле? Это East Distribution. А South Fort Node. О, не, South Distribution Center. Это у нас які? А чаму ён South, калі ён ні халеры не South? Ну ладно, можа ён самы паўднёвы з тых, што ёсць. Ладно. А ты можешь забрать отсюль? Альбо далеко занадто. Можа. Вы поглядите. Транспорт занадто зручный. Просто варианты для лянотных. Просто едешь себе по дороге, збираешь грузы. Абсолютно не вылазить ничего. Просто котишь и котишь. Грузы сами збираются. О, а что это такое там? Что это такое?
Ну, я так разумею, гэта будынак ад гульцоў, але просто што за ён? Тэлепорт? Ён так здалёку выглядае. Okay. Так, тут сюди кераміку один кавалок. А, мені два потрібно було сюди покласти. Я не що тупанув. Цудоўна. Дорога ёсць. Яна насамрэч зусім не важны кавалак, я скажу. Я спакойна мог праязджаць гэта месца і без яго, але ўжо так. Прыгожа затое. Коціш і коціш па дарозе ўвесь час. До самага цэнтра. Хтосьці тэлепорт на сам будынак паставіў цэнтра раздатачнага. Бачыце? Цікава. Я нават забыўся, што мне тут ужо машына стаіць. Так. А, гэта не моя. Это... А я магу вось так зрабіць. Сюды прыехала, бачыце, ажно 5. Still out working hard after dark, I see. Appreciate the dedication. One moment while I check the orders. You've done a mountain of orders for us. We sure appreciate the... Я думаю, що гэта 500 для яго будуць. А, не, у яго нават 3 зорак няма. Так, для яго гэта будзе значная колькасць. You are the real Новыя deal. пальчаткі баявыя. That's why I know you make good use of this. Угу. Там унізе больш эфектыўнасць, карацей, у іх, я так разумею, батарэек. Лепей батарэйку карыстаюць. Тады мы давайце заменім нашы бягучыя More пальчаткі materials, no? з тым, што ў яго. Now display your current porter grade. With your help, we've been able to improve the combat power gloves design. Battery efficiency is now a whole lot better, and they're much more durable to boot. This is some seriously impressive tech, and I believe you'll use it to its fullest potential. I look forward to hearing about how well it serves you in the future. Order complete. Так, цудоўна. Да пальчатачкі зараз замяняем. Тыц. Робім новыя пальчаткі. Іх замянілі. Цудоўна, новыя. І перапрацуем старыя. Вось яны першага ўзроўня адпраўляюцца на перапрацоўку. Усё. Далей, сюды мы пакладзем груз, які мы не збіраемся. Вось груз для Вестфорд Нота. Цікава, 2 грузовіка літаральна стаіць тут. Так, для Вестфорд Нота гэта далёка, мы туды не паедзем. Гэта для папуг ежа. Яе мы таксама выкладзем тут. Няхай хто-небудзь іншы даставіць, а мы потым пацвердзім проста даставу. Так, з гэтым разабраліся. Далей. Нам патрэбна, можа быць, тут ёсць груз, які мы можам з сабой забраць, нам па дарозе будзе, не?
Таких варыянтаў усё менш і менш, але мала ли. Музыканту даставы, не, гэта ўсё далёка, гэта не нам не па дарозе. Не. Папугам грузы. І ўсё, больш няма нічога. Ёсць затое матэрыялы, якія людзі проста пакінулі. Шмат металу, просто гіганцкая колькасць металу. Давайте забяром усё, што тут ёсць, увесь гэты метал. І гуму. І пагрузім у... Блин, а у якім мы прыехалі? Мы ў Шэрым прыехалі, падаецца, так? Падаецца, ў Шэрым. Так, правы жоўтенькі там мае кулямёт. Мы без кулямёта прыехалі. Я, может быть, кавалак дарогі тады бы... А, там уже пабудаваны кавалак дарогі. Металла просто, мне падаецца, занадта шмат бяру. Давайте паглядзім. Добра было бы яшчэ адрамантаваць яго, раз такая штука. As good as new to me. Усё, вы гэта ўсё забіраем. І яшчэ каб упэўніцца, што ў нас усё ў парадку. Груз, што яно ўсё ў машыне, таму што я баюся, што частка знікла. Угу. Доставы ёсць. Кераміку і... сплавы. Так, давайте карацей гэта доставим. Машына едзе? Едзе. Можа быць перагружаная, да і халера з ёй, правильно? Или что будем ладить себе припынки? Вось на гэту манарейкі, по-моему, выкарыстоўваюць гуму і сплавы, так? А мне сплавы і гума якраз такі патрэбны для майго рудніка. Так што пакуль едем до рудніка. Запомнили батарейку. Машина павінна вытрымаць усё ў парадку. Так, яна нагружана, але перажыве. Мы зараз заедем да даузера, да дзяўчыны. Я не ўпэўнены, што такое даузер. Мне бы ведаць пераклад. Зараз, кажа, яна да нас зачэпіцца яшчэ. Кажа, не чапіцеся. Адкуль у гэтыя качанята ўвогуле ўзяліся? У першай частцы былі з Horizon Zero Dawn гульні роботы у якасці галаграм. Я бы не лічыў галаграмы поўнасцю, карацей, гэтым самым канонам. Галаграма не канон. Галаграма ёсць Люден, напрыклад, галаграма, яго таксама як бы Людена тут няма. Так што, не, я бы... Канкрэтна з галаграмамі можна іх забіць проста. Яны проста існуюць у сваім свеце. Мы іх проста аб'едзем. Яны хоць і будуць до нас чапляцца, але ўсё ў парадку. Яны просто дастаткова павольныя, каб не паспець за намі. Мы на машыне можам нават на звычайнай хуткасці выбарацца ад іх. Можна забраць гэта ўсё? Оп. Яны нават просто на зямлю опусціліся, яны нават до нас не дабіраюцца. Спокойненько все заберем. Отсюда прям, мне подается. Оп.
грузы для вынаходника. И едем. Mountain Blade Bannerlord 2 атрымлівае 1000. Дзякуй вялікі табе, прывыдак. Так, не, про голограммы я ведаю. Так, зараз, пачакайце. Просто карточки там у садочках плавали заўсёды. Я думаю, у іх ёсць нейкі кантэкст, які я не ведаю. Не. Я не думаю. Мне падаецца просто карточки. О, груз для даузер. Ой, карточка з'явіўся. Ну, карточку згадалі, і вось, калі ласка. Вось табе. Яшчэ грузаў для даузер. Цудоўна, мы, па сутнасці. Я трошкі клапаціўся, што нам недастаткова будзе груза для даузер, і нам прыйдзецца за большую колькасць рэсурсаў будаваць, але не, вось. Праблема вырашана. Просто міма едзем. Мне падаецца, дарэчы, можа быць, я даузер праехаў. Я зараз не падумаў аб гэтым, але можа я ўжо міма. А, не. Я вось блізка. Нормально. Усё ў парадку, усё на месца. Размова, калі што, была пра качак голограммы, рэдак. Мы тут просто абмяркоўвалі іх. Каля некаторых будынкаў. Калі вы робіце будынак другого ўзроўня, вы можете яго упрыгожваць. Адно з упрыгожванняў гэта голограмма, і вось голограмма там качак ёсць. У шлемах. Ну ось, нягледзячы на тое, што машына перагружана, увогуле без праблем даехалі. Еще я хотел поскардиться, что, блин, паркуют свои машины абы як. А гэта я, ну, карацей, гэта моя машина. Прям моя машина. Яе добра было бы загнаць куды-небудзь і каб не згубіць. Дозер? Не, даузер. The Dowser праз W. То есть там справа написано. Thank you for braving this awful weather on my behalf. I'll check the orders now. I have to say, you've done Калі ласка, скажи мне, што гэта дастаткова для ўзроўня, а? Ёсць. Нават нармальна так яшчэ на наступную зорку зарабілі. Look, I've really come to rely on you lately, and I certainly could not have prepared this data without your help. Гэта, дарэчы, экзаскелет стаў трошкі лепей. Ён трошкі больш карысны, чым першая версія. Мне бы хаця бы трэцюю версію тады ад яе патрэбна, каб я бы замяніў свой баявой экзаскелет. Але баявы экзаскелет усё ж такі баявы. I've increased your Я health як бы protection у materials. бойках я таксама ўдзельнічаю. Гэты бустер не настолькі мне патрэбны. Now displaying your current porter grade. Вітаю, Оч Патейто. This is an improved version of the boost skeleton. Мы, па сутнасці, зараз займаемся чым? Мы палепшылі адносіны з даузер спецыяльна для таго, каб нам было менш выкарыстоўваць рэсурсаў для будаўніцтва рудніка паблізу тут. This would have been possible А мы займаемся ў першую чаргу зараз тым, што руднікі зробім, адзін як мінімум, to try and find other і тады будзем ужо глядзець, што будзем рабіць далей. Таму што, па сутнасці, руднікі гэта такі бясконцы сродак, які дасць нам гіганцкую колькасць потым... Пачакайце-ка, я спяшаюся. Давайте не уязджаць адсюль пакуль.
Трэба ёй... Давайте отдадим тут груз, які нам не по дорозе, потому что мы просто туды не збіраемся в ближайшы час. Што з Tomorrow? Так, пачакайце, шмат пытанняў. Зараз я зраблю тое, што хацеў. Так, гэта адпраўляецца ўсё сюды. А абсерваторыю таксама. Гэта мы не будзем дастаўляць. У лабараторыю Хартмана, можа, па дарозе заедзем, яшчэ падумаю. Цудоўна. І, можа быць, адсюль забярэм што-небудзь. Так. Не. Это ўсё не тое. Это мы браць не будзем, гэта ўсё не па дарозе, папугі. Добра, да Хартмана ніводнага груза няма, таму мы давязем да Хартмана тое, што ёсць у нас. Мне падаецца, я лайкаў не атрымаў за тое, што я грузы гэта ўсе аддаў, даверыў камусьці. Аж муралі, што ли? Дык вось, што з Tomorrow? Калі учора не былі на стрыме, я не памятаю, Міхась, ты быў ці не быў, Tomorrow збегла з базы з дзеячай Магеллан, і у выніку, як мы вызначылі, яна вельмі няблага змагаецца самастойна. Ёй, в прынцыпе, сусвет не вельмі так і пагражае, хоць яна з ім мала знаёма. Вось яна вярнулася назад над дзеячай Магеллан, ачмурена, я кажу, змагаецца яна прям ачмурэць як. Вось, зараз яна над дзеячай Магеллан, усё як бы усталявалася і стала ў парадку. А мы жа зараз спрабуем далучыць яшчэ далей гэты кавалак Аўстраліі заходні, ну, больш і больш праз піцэрыю, як бы гэта дзіўна не гучала. Вось, я зараз, для таго, каб мне спалучаць усё было зручней, я жадаю чыніць сабе руднікі, не абавязкова імі карыстацца, але проста хаця бы мець іх як магчымасць. Таму што руднікі даюць шмат рэсурсаў, а рэсурсаў на дарогі і манарэйкі патрэбна шмат. Ось, таму я ў першую чаргу спрабую гэта вырашыць. І кожны дзень ёсць, але не ўвесь час. Ну, бывае. Я просто дапаўняю, калі нешта ад чагосьці. Самае галоўнае, ну, як бы біт гісторыі, гэта тое, што яна вярнулася, у нас усё ў парадку. Канфлікт як бы уладжаны. Канфлікт, па сутнасці, за непаразуменне адбыўся. Таму што, і можа яна не до канца зразумела, альбо што, альбо я просто пачала напружваць тое, што людзі за яе сварацца. Але па сутнасці не сварыліся, просто спрабавалі вызначыць, што рабіць-то, як для яе лепей зрабіць сітуацыю. Так што сваркі-то па сутнасці няма ніякай. Мы адмылі яе ад смолы. Важнае пытанне, але адказу мне на яго няма. Апошні раз, калі мы яе бачылі, яна была ў смале. Ну, як мінімум, валасы. То бок валасы ў яе ўсё яшчэ чорныя былі. Мне цікава, яны застануцца такімі, альбо гэта часовы эфект. Мой мост пакрыху пачынае развалівацца каля першага рудніка, трэба будзе яго адрамантаваць пры магчымасці. Так. Гума. Сплавы. Усё. Калі гэты руднік будзе даваць яшчэ асабістыя сплавы, то гэта лухта нейкая. Тыпу, навошта мне яшчэ адзін руднік, які робіць тое ж самае? Яно ж павінна іншае нешта даваць, правильно? Усё, руднік запушчаны. Так. Что у нас тут? Что ты здабываеш? Мне вось цікава. Гуму ён здабывае. Цудоўна. Па сутнасці, зараз, пачынаючы з гэтага моманту, з гумай праблемы не будзе. Давайте, калі мы тут паблізу, на адзін кавалак манарэйкі тут паблізу. У меня просто шмат, яшчэ сплавы засталіся і гума. Па сутнасці, у мяне ёсць зараз два рудніка, якія могуць поўнасцю пабудаваць нам манарэйку. Вось што нам дае гэты руднік зараз, і гэта важны момант. Сюды мне патрэбны крышталікі. Сплаву у мяне, па-моему, недастаткова, правильно?
Сплаваў, у мяне металаў шмат. Кераміка ёсць. Сплаваў 480. Гэта хопіць? Ці не? 480. Там, по-моему, 400... Так, почекайте, 480, яшчэ раз. Няўжо 1 у 1 прям? 1 у 1. І у мяне гумы павінна быць яшчэ дастаткова, правильно? Всё ну. Гумы 160, ну гэтага дакладна мне хапала. Гумы дакладна хапае. Можем просто з'ездзіць і адзін кавалак манарэйкі пабудаваць. Зараз мы гэта і зробім. Чым мы Сэма фарбавалі? Мо смалой? У яго нейкі спрэй быў. Калі гэта смала, то яна ўвогуле ў спрэі. У нас ёсць груз да Хартмана. Тут таксама не той, каб далёка да яго. Можам пад'ехаць, але зноў жа, бачыце, вось там літаральна той кавалак манарэйкі, які я магу проста ўзяць і зрабіць. Плюс у мяне гіганцкая колькасць металу зараз. Я бы нейкую дарогу бахнуў. Пры гэтым метал я гэта атрымаў па сутнасці проста ад гульцоў іншых, за што ім вялікі дзякуй. Хіральная фарба, вядома. Так. Па сутнасці, тут ёсць гэты хіралей, праз які ўся магія можа быць патлумачана. Тыпу, што б ні было, гэта хіралей. Ось і ўсё. І ён працуе файна, мне падабаецца. Ну, як бы, калі ў цябе ёсць нейкая невядомая халера, хоць у яе ёсць нейкія там, ну, вядомыя свойства, але людзі такія робяць нейкую дзіўную рэч з ёй, і такія ўсе тлумачаць. Па сутнасці магія мясцовая. Каб не патрэбна было прям вельмі ну, калі ты просто выкарыстоўваеш нейкія рэальныя рэчы, так, то у цябе можа быць канфлікт таго, што чалавек можа ведаць, што гэта такое, і ведаць лепей за стваральніка як бы гульні, што гэта такое. А хіралей гэта хіралей. Адкуль я ведаю, блин, як ён працуе. Пунш хіралюш, ну ось. Так, гума. Сплавы есть. Монорейка пошла. Есть. Далей. Наступны кавалак будзе хутчэй за ўсё шмат вельмі патрабаваць, так? Не той, каб шмат, дарэчы. Раз, два. У мяне не хапае, па сутнасці, 2-3. 3 кавалкі не хапае. Якія... Я, па сутнасці, яшчэ каты панесліся вакол. Сплавы я магу адсюль забраць, адсюль жа магу забраць гуму. І дабудаваць проста гэты кавалак увесь. Я могу за одну поездку гэта ўсё зрабіць. Может быть, мне ёсць нейкая машина, гэта дарога, якую я могу хутенька тут бахнуць, а? Просто метал куды-небудзь выкарыстаць па сутнасці. То металу мне занадта шмат. Давайте карацей так, мы так і зробім. Мы пад'едзем... вось кавалак дарогі, які я могу пабудаваць. Толькі на яго не той, каб шмат патрэбна. Давайте. Мы зараз прокотимся і побудуем... Так, де моя машина? Де я припаркував-то? Ось. Зробім зараз монорейку. Я би нават, може бути, до того кавалка дороги доїхав одразу. Просто каб вигрузити частку металу, бо його шмат. Блін, тут... Гералій. Його збирать і збирать увесь, тому що він потребується у великій кількості. Не темная энергия и дякуй. Так, у меня с темной энергией у гэтым самым Андромеде было. До речі, ну, по типу, Mass Effect Andromeda дзіўная гульня трошки,
Але яна такая, я не ведаю, яна не той каб супер дрэнная. Вось таго, што мы пагулялі на стрыме, скажем так, страляць у ёй весела. Сюжэтна я не ўпэўнены. У ёй яна нейкая, ну, дзіўная, карацей. Вось. Не той каб супер, просто, ну, яна просто пра яе настолькі шмат дрэннага нагаварылі. Вось, што яна падаецца, што там просто касмічна нейкая хреновая гульня. Насамрэч не. Просто экшон такі з ачысткай тэрыторыі, я так разумею. Вось да гэтага моманту не дабраліся, я чуў, што так робяць. Ну, асноўны геймплей твой, па сутнасці, просто даследаванне лакацый. А глобальна яна не тое, каб прям зусім разваліваецца. Для мяне адзіны напружваючы момант, ну вось прям, як гэта, тое, што ад чаго я не магу прям пазбавіцца, разбачыць назад, скажем так. Это, па сутнасці, момант з цёмнай энергіі. Карабель ляціць і ўтыкаецца ў карал цёмнай энергіі. Вось. Калі вы ведаеце, што такое цёмная энергія, вы разумееце, у чым мой канфлікт. Як бы унутраны. Тыпу, навошта было так называць? Асабіста, калі у вас, па сутнасці, sci-fi. Калі у вас sci-fi, можна было бы хаця бы трошкі прачытаць, што гэта такое. Вы не можете размаху ударыцца ў цёмную энергію. Мы не ведаем, што такое цёмная энергія, гэта праўда, але нельга яе паўзяць ды ўтыркнуцца. Вось, і ўсё, я, карацей, не ведаю. Цёмная энергія гэта... Галоўнае, ладно, яны бы адзін раз гэта зрабілі і забылі пра гэта. Дык не, яны тыркаюць у гэта некалькі разоў. За пачатак гульні толькі. Такія, о, цёмная энергія нашая праблема. Мы праз яе пралятаць не можам. І такі... Не. Вы можете праз яе пралятаць. У гэтым-то і праблема цёмнай энергіі. Нават калі бы назвалі цёмнай матэрыяй, я бы такі, ладно яшчэ. А ведь, блин, дакладна абралі ж самы той тэрмін, які не падыходзіць. Удыкнуўся ў цёмную ей. Ну вось, гэта па тыпу, о, тут мы ударыліся аб фотоны. Тыпу такія, ой, блин, наш карабель не можа праляцець, таму што тут фотоны. Я бы такі, ну, нават у фотонаў больш шансаў. Ну, па тыпу, вы ў прамень сонца, вы хутчэй сутыкніцеся, не зможаце ляцець далей на касмічным караблі, чым у цёмнай энергіі. Блин, просто sci-fi, блин. Ладно, я уключыў сваё гэта бухтець. Блин, какая кайфовая песня, это Minus 61. Пацаны, адчапіцеся, я слухаю музыку. А назвалі б яны гэтыя каралы якім-небудзь андрамедіумам, усё было б добра. Так, гэта літаральна мой пункт гледжання. Я такі, ды вы думаеце вы хоць што-небудзь проста. Калі вы выкарыстоўваеце рэальныя тэрміны, проста вы можаце іх не выкарыстоўваць, вы sci-fi робіце. У вас там такая фантазія па сутнасці. Ну, яно, ведаеце, ну, тыпу, ёсць узровень такой мяккай па тыпу sci-fi, дзе па сутнасці усё магія. Там драконы могуць быць, што заўгодна, проста патлумачанае нейкім абсалютна прыдуманымі штукамі. І ты такі, ну нармальна. Ну, як бы тут ёсць штукі, якія я не ведаю, як працуюць. Яны ведаюць, як працуюць, няхай яны мне і раскажуць, як яны працуюць. А тут яны выкарыстоўваюць рэальны тэрмін, які можна было не выкарыстоўваць. Іх ніхто не прымушаў, за ручку не цягнуў. У іх не настолькі жорсткая фантастыка. У гэтым самым, у Mass Effect асноўная магія вакол эфекта масы, якім тлумачыцца ўсё нахрен. Там таксама ёсць, у Mass Effect ёсць Mass Effect, які па сутнасці з'яўляецца магіяй. Так, мне сюды, дарэчы, не патрэбна, што цікава. Я зараз езджу дарогу дабудую кавалак, і потым толькі сюды заеду назад. Рэальна, стварыце андрамедіум свой, ды калі ласка, я такі, я не супраць. Альбо проста, яны не ведаюць, што гэта такое, няхай называюць гэта тым, што так і называюць. Мы не ведаем, што гэта такое. Мы назовем гэта андрамедіумам. А не, там сур'ёзна, там такія па тыпу навукоўцы разважаюць, такія мясцовыя ў экспедыцыі, тыпу, о, гэта такая вось штука. Я разумею, я бухчу на тэму таго, што канкрэтна мяне па тыпу, што мяне вар'юе, так? Ось дрэнчыць мяне канкрэтна гэтая тэма, бо люблю космос. Вось.
А таму я за гэта зачапіўся. Хто-небудзь яшчэ зачапіўся бы ў гэтай гульні да чагосьці яшчэ. І магчыма, Андрамеда, праблема гульні Андрамеда, ну, Mass Effect Андрамеда, канкрэтна ў тым, што яна зрабіла так, каб дрэнчыць усіх. То бок яна знайшла штосьці, каб любы варыянт тыпу фаната свайго дрэнчыць, вось патэнцыйнага фаната. То бок вось такой знайшла момант. Вось мелкая херня, на якую ты закрываешь вочы на астатнія як бы недахопы, а вось гэта ты ўжо не можаш закрываць вочы на гэта. Ну просто ўжо канец. Можа быць у гэтым праблема гэтай гульні. Я не ведаю. Іншага тлумачэння ў мяне няма. Так, кераміка з-за спіны, вось метал. І кераміка яшчэ вось тут ёсць. А, і гэтага хопіць? Цудоўна, ідэальна ў мяне прям склалася. Насамрэч, пра цёмную энергію яны сапраўды лахануліся. Дык рэальна, назвалі бы яны гэта цёмнай матэрыяй, я бы пабухцеў, але бы адпусціла бы. Просто, ну, ёсць дзве штукі. Я ўжо тлумачыў, можа, на час Андрамеды, таму што для тых, хто не разумее, чаму ў мяне дрэнчыць і чаму канкрэтна гэтыя тэрміны ў мяне праблема. Цёмная энергія гэта, скажем так, ёсць пашырэнне сусвета, вселенной. Так? Гэтае пашырэнне адбываецца, просто аб'екты разлетаюцца самі ад сябе адзін ад аднаго і робяць гэта з паскарэннем, то бок яны разлетаюцца проста хутка. Чаму яны так робяць, у нас няма адказу. То бок, ну, у любога як бы дзеяння гравітацыі на гэта не хопіць. Гравітацыя бы ўсё сцягвала наадварот, так? То бок ёсць штосьці, нейкі тып энергіі, нейкага дзеяння, які уплывае на ўсе аб'екты ва вселенной, якія робяць так, каб яны адштурхоўваліся адзін ад аднаго, але пры гэтым у нас усё яшчэ ёсць эфект гравітацыі, які на маленькіх памерах усё прыцягвае адзін да аднаго. То бок супярэчлівая як бы херня. У нас ёсць супермоцная штука у вселенной, у сусвеце, якую мы не ведаем, як патлумачыць. Мы ведаем, што мы не ведаем, адкуль яна бярэцца, у нас няма нейкіх выпраменьванняў альбо чагосьці такога. Просто вось яно так працуе. І з-за таго, што няма тлумачэння, у нас ёсць просто для гэтага тэрмін цёмная энергія. Гэта тлумачэнне энергіі, якая бярэцца, ну, ніадкуль і невядома адкуль вядзе. Вось, даследаванне ёсць, але яна, скажем так, паскладаней, чым больш зразумелая нам штука цёмная матэрыя. Цёмная матэрыя гэта яшчэ адзін сродак не зусім зразумела нам штукі. Гэта нейкая штука, якая стварае ёсць, як гэта патлумачыць, адкуль яна бярэцца і адкуль пра яе мы ведаем. Галактыкі рухаюцца не зусім так, як яны павінны. Гравітацыю мы ведаем, правильно, так? І гравітацыя з'яўляецца ад нейкіх фізічных аб'ектаў, якія мы можам пабачыць і якія мы можам задыктаваць, то бок там планета, зорка, вось штосьці такое. Але цэлыя галактыкі быццам паводзяць сябе не так, як яны не паводзяць сябе так, як бы паводзілі пры вядомай нам гравітацыі, так? То бок ёсць нейкая штука, прям мы цэлыя тэрыторыі можам пабачыць у космосе, ну, ёсць тэрыторыі, вакол якіх круціцца галактыкі і цэлыя скапленні галактык. Яны круцяцца вакол месцаў, то бок на арбіце, скажем так, чагосьці, і там няма ні халеры. Там няма ніякага выпраменьвання, там можна паглядзець, і там проста ні халеры няма. Ну, вось проста пустэча. Там мы бачым скрозь гэтае месца, нам нічога не загароджвае агляд наш. То бок, па сутнасці, ёсць проста як прывід, скажем так. Вы бачыце скрозь яго, вы не можаце патлумачыць, як ён працуе. Вы дакладна ведаеце, што ён не мае звычайных свойств усяго, з чым вы ўзаемадзейнічаеце, ну, на такім бытавым узроўні, скажем так. Ніякага зразумелага як бы тлумачэння. Мы ведаем, чым яна не з'яўляецца, але чым яна з'яўляецца, мы не ведаем. Вось такая вось цікавая штука. І таму для гэтага ёсць тэрмін цёмная матэрыя. Вось. То бок тэарэтычна ты можаш сутыкнуцца з цёмнай матэрыяй, але ўсё роўна малаверагодна. Цёмная матэрыя не сутыкабельна, яна не мае фізічнай абалонкі. Таму мы называем, гэта можа быць, і чаму яны розныя? Таму што цёмная энергія, гэта па сутнасці проста энергія, якая расцісквае ўсё, а ёсць цёмная матэрыя, якая утрымлівае гравітацыю, мае гравітацыю, але не мае ніякага ўзаемадзеяння з рэальным сусветам аніяк. То бок яна ніяк ні на што больш не ўплывае, акрамя гравітацыі. Вось вельмі цікавая такая вось штука, каб вы разумелі. Я прапусціў
Я затрындзеўся і прапусціў гэты сам манарэйку. Дык вось. І вось мы маем... не манарэйку я нават прапусціў. Мне патрэбна з'ездзіць назад у цэнтр і забраць адтуль гуму і сплавы. Літаральна ўсё забяру адтуль. Вось, і вось мы ў гэтым месцы. Гэта для тых, хто не ведае ўвогуле па халеры, пра што я казаў. Таму сутыкнуцца з цёмнай энергіяй, цёмнай матэрыяй, у прынцыпе, малаверагодна. Ну, ты просто не можаш гэтага зрабіць, таму што мы ведаем, што яна не мае ніякай абалонкі. Візуальна яна не мае ніякага адлюстравання ўвогуле. Вось, тлумачэння няма, і як бы загадка. Але, па сутнасці, мы можам нават каэфіцыент разлічваць, дзе колькі, напрыклад, цёмнай матэрыі знаходзіцца. Мы аб'ёмы яе можам сказаць нават. Ну, вось такая сітуацыя. Таму што мы можам сказаць, якое гравітацыйнае поле яна стварае. І дзе. Просто мы не ведаем, што гэта такое. Мы ведаем толькі адзін як бы кавалак, як эта штука працуе. Мы ведаем толькі пра гравітацыю яе. Гэта адзіны спосаб, як мы можам знаходзіць увогуле. Так. Пабухцеў са сваім научпопам, так? Усё, можаце адпачываць. Калі вам не хапала такога ў вашым жыцці. Так, хіралій, гума. І мне не хапае трошкі сплаваў. Мы зараз сплавы з'ездзім, забяром у гэтым самым, у раздатачным цэнтры. Рапідум вось не зрабіў нам маральнай траўмы. Так, дакладна. Реально, просто стварайце сваю штуку. Ну, вы ў сайфай, вы ў навуковай фантастыцы. Ёсць вельмі жорсткія гульні, ёсць гульні з вельмі жорсткай навуковай фантастыкай. Дзе, па сутнасці, 99% рэальнай навукі бягучай, як бы, там той прыклад, які мне ў галаву прыходзіць, ён трошкі ўжо састарэў, таму што тэорыя некаторыя штукі гэтыя некаторыя з іх, дарэчы, пацвердзілі, таму што яны выкарыстоўвалі вельмі такія зусім тэарэтычныя канструкцыі з рэальнай навукі. Некаторыя дадалі, просто, скажем так, трохі падкруцілі тэорыю зусім мікра. Гэта трэба ведаць, як яна працуе, і ведаць, што там формула не сойдецца проста. Ёсць такія гульні, каб вы разумелі. Я ведаю адну, як мінімум. Я ўпэўнены, што ёсць яшчэ, можа, тых за аўтараў. Вось яны не папулярныя, я ўвогуле пра візуальную навелу кажу, каб вы разумелі. Гэта вельмі нішавая штука. Але гэта вельмі крута, ёсць такое, але яны самі заціснулі сябе ў гэтыя рамкі, і крута, што яны так прапрацавалі. Але ж, звычайнаму гульцу такое не абавязкова. Вы можете прыдумаць абсалютна што заўгодна. Просто што жадаеце, то і прыдумвайце. Мы за вас гэта не паб'ем. Мы гульцы ў сэнсе. Як бы ў Mass Effect яны спрабуюць выкарыстоўваць сапраўды існуючыя навуковыя рэчы і канцэпцыі. Адзінае, што нулявы элемент прыдумалі. Вось. Яны, па сутнасці, дык яны маглі у Андрамедзе дадаць Андрамеда незведанай тэрыторыі. Яны маглі прыдумаць, што заўгодна туды. Просто ў Андрамедзе можа быць усё па-іншаму. Вось і ўсё. І адпачываць. І не дурыць нам галавы. Маглі ж. Падаецца, прафесар казаў нешта накшталт. Лёгка прыдумаць зялёныя нябёсы, складаней прыдумаць сусвету, якім зялёныя нябёсы будуць лагічнымі. Зялёныя нябёсы, дарэчы, колькасць проста... З чаго зроблена атмасфера, з такой будзе нябёсы мы атрымаем. Увогуле, па-мойму, нашыя нябёсы могуць быць зялёнымі, просто, па-мойму, азота колькасць уплывае на гэта. То бок яны ў пэўны момант гісторыі нашай планеты былі рэальна зялёнымі. По-моему, зараз могу нахлусіць. То бок, па сутнасці, так? Лагічна, просто вы павінны змяняць па тыпу састаў атмасферы, гэта значыць змяняюцца ўсе тыпы жывёл, на чым яны жывуць і як існуюць. Вось такое, калі вы ўжо жадаеце прям глыбока ў гэта лезці. Але насамрэч ніхто вам не забароніць зараз зрабіць проста зялёныя нябёсы і такі сказаць, азота іншая розніца. Хадзіце, калі ласка, у скафандрах. Пажадана. Вось. Дарэчы, маглі Андрамедіум не выдумляць, проста пафарбаваць каралы ў блакітны і сказаць, што яны складаюцца з нулявога элементу. Гэта б, хутчэй за ўсё, супярэчыла ўнутранаму лору гульні, таму што, па-мойму, нулявы элемент там трошкі ўжо мае сваю як бы структуру і свае свойствы. Але, у прынцыпе, па сутнасці так. Яны маглі проста сваё зрабіць. Я толькі што паглядзеў серыю Pop Squad з другога сезона Love, Death and Robots, тут яшчэ рэльеф з чорнай матэрыямі. Pop Squad у другім сезоне.
Я не памятаю Pop Squad серію. Я не памятаю докладно про що яна. Я назву древно запам'ятаю. Так, достава для даузер. Блін, гэта нам ще по дорозі, насамрэч. Давайте заберем адсюль матэрыялы неабходныя у першую чаргу. Дарэчы, хіралій можна просто забраць адсюль. Весь. Давай, аддавай свой хіралій. Так, мне патрэбна сплавы для монарэйкі, так? Давайте усе сплавы просто возьмем. Загрузим туды. Мне патрэбны сплавы і гума, так? Ось, сплавы і гума. Забярем адсюль, калі што, адвязу куды-небудзь і там разбяромся. Так. Гэта на мой грузавік, які пашарпаны, бачыце, які уже аблезлы ўжо ўвесь. Трэба адрамантаваць яго. Мне спіць цудоўны лектар, ці не спіць. Зусім не спіць. Я люблю рассказывать людям штуки. Ну, я люблю рассказывать. Калі мне што распавесці, я люблю распавесці што-небудзь. У мяне трошки апошнім часам не толькі шмат чаго распавядаць, таму што, па сутнасці, для таго, каб штосьці распавесці, я павінен нешта сам прачытаць, паглядзець. А я не шмат гэтага раблю. Па сутнасці, мой асноўны сродак таго, што я новага даведваюся, гэта, па сутнасці, вось гульні, і што я апошнім часам. Ну, па сутнасці, гульні. Так, я відэа нават на ютубе нейкі не гляджу, якія навуковыя. Я адзінае, што я за апошні тыдзень, можа, паглядзеў адзін відос пра гэта самае. Пра эскалатары. Калі вам цікава, магу распавесці пра эскалатары. Я глядзеў відос пра эскалатары. Там у мяне новая інфармацыя ёсць. Ось, а так я люблю рассказывать такія штукі, але просто што у мяне такога зараз не шмат, таму што я не спажываю, не той, каб шмат контенту спажываю якога-небудзь. Хоць якога-небудзь, насамрэч. Гульні мой асноўны контент. Ось, а гэта я магу з вами на стрыме абмеркаваць, у прынцыпе. Ось, вы бачыце тое, што я спажываю. О, якая песня. Вот это боевая песня з бойкі гэтай самай Tomorrow. Вельмі крутая. Там, дзе паліцыя дзяцей забівае, бо людзі жывуць вечна, няма места новым жыхарам. Тыпу, гэта самы паліцэйскі ў пошуках якраз такі гэтага самага. У пошуках жанчыны, якая па тыпу нарадзіла, нешта такое было, так? Ён нейкі ў развалены стары горад забіраецца. Вось гэтая гісторыя, так? І калі я правильно памятаю. Скажем так, не тая самая серыя, якая ў мяне адбілася ў успамінах. Дарэчы, калі вам падабаецца Love, Death and Robots, каханне смерці роботы, то я раю вам паглядзець Blue-Eyed Samurai, сінявокі самурай. І гэта, хоць і пра Японію, так, але якасць візуальная, і яна, па сутнасці, амерыканская гісторыя, каб вы разумелі, зроблена Netflixам, і яна па якасці, па сутнасці, серыя гэтага самага Love, Death and Robots, толькі у цэлы сезон. То бок вы маеце цэлы сезон гісторыю, звязаную гісторыю, цікавую і файна зробленую, ну, як у якасці прадакшну. Раю вам. Я пасля першых стрымоў думала, што ў Ралефа досвед акадэмічных лекцый. Не, няма. 0, абсалютна. Ну просто вы думаеце, два магічных рэчыва ў адным сусвеце, ці не зашмат гэта? Мне падаецца, звычайна аўтары абмяжоўваюцца адным. Ну, такая сабе адмазка, калі ў цябе рэальна нейкая лухта. Ну, гэта не апраўдвае. Але зноў жа, глядзіце, можа гэта я такі. І я дакапаўся. І я разумею, што для кагосьці гэта будзе абсалютна без розніцы. Ну, цёмная энергія, ды і што там. Вось, я ўпэўнены, камусьці, хтосьці нават, хто ведае, што такое цёмная энергія, будзе проста без розніцы. Але я такі, ну, дзіўныя трошкі, не зусім правільна зроблены, танна зроблены захопаннем твараў, так? Таму міміка персанажаў трошкі месцамі лажае.
Вось, таму што яны танную выкарыстоўвалі. Тады тэхналогія гэта яшчэ не настолькі яны выкарыстоўвалі захоп з тэлефонаў 100%. Я не ведаю, дарэчы, ну, я думаю, што гэта так, але у мяне няма пацверджання ў гэтаму. То бок я не глядзеў, я не ведаю, ці сапраўды яны яго выкарыстоўваюць, але выглядае так, што яны выкарыстоўвалі танную тэхналогію, хутчэй за ўсё захоп з тэлефона, а яна недакладная. А дарагую яны вырашылі не выкарыстоўваць, таму што хутчэй за ўсё бюджэту не хапіла бы ніякага. Вось, а тэхналогія з тэлефона захопу, зараз з тэлефона можна даволі нармальны захоп твараў рабіць. Ён даволі нармальны ў сэнсе таго, што, напрыклад, захоп з тэлефона рабілі для Clair Obscur. Там трошкі драўляненькія анімацыі твараў, акторы выкладвались там просто на 200%, калі пабачыць, як яны гэта ну, як яны ў рэальным жыцці адыгрывалі. Вось, гульня гэтага не перадае, але ў вас хутчэй за ўсё не з'явілася такога, што яны нейкая зусім, ну, ламаюцца твары, напрыклад, як у Андрамедзе. Час часу ў Андрамедзе дзіўна адбываецца. Вось, я бы сказаў, што просто, скажем так, яны выкарысталі тэхналогію, якая яшчэ не дастаткова была развіта на той момант. Вось. Чаму я гэта? Так. Два мои... Я не ведаю, куды я гэту думку вёў. Я выбачаюся, я пачаў расказваць гэта, я забыўся, куды я вёў. Пачаў расказваць пра твары і захоп твараў. Ну дык вот, узгадаў. То бок ёсць момант у Андрамедзе такі вось, тыпу захопа твараў. Яны як бы месцамі, ну, як бы крывавата, але, ну, я гатовы выбачыць. Я разумею, адкуль гэта бярэцца, як бы окей. Выбачаю. Баёўка, ў прынцыпе, нармальная. Сюжэт, я не ведаю, я толькі пачатак пагуляў, падаецца, сюжэт нармальны таксама. Вось, можа яшчэ якія недахопы ёсць, але, скажам так, яны, ну, усе не суперкрытычныя, нават гэта з цёмнай матэрыяй, цёмнай энергіяй. Выбачаюся, там же ж цёмная энергія, гэта ж трэба разумець. То і нават ён як бы не крытычны, проста мяне гэта дабіла, скажам так. Я выбачаў, і тут мяне зламала. Ну, я па такі, ну, камон. Ну, вось гэта проста нейкая лухта. Куды мы едзем? Мы будуем вось гэтую монарэйку, па якой мы катаемся. І заедем да Даузера яшчэ, напаследак. Гэта гісторыя. Так. Яна не зусім, конечно, там пра цёмную матэрыю нешта. Там ёсць разважанне цікавае. Блин, мне падабаецца серыял Love, Death and Robots, але я скажу, ну, гэта можа быць маё меркаванне, так што, ну, не думаю, я, скажем так, не ўпэўнены яшчэ пакуль, але мне падаецца, што серыял пакрыху з'еў сам сябе сваёй жа якасцю. Калі будзе выходзіць яшчэ наступны сезон... Ой, пачакайце, там нешта развалілася. Дайце-ка момант. Жонка кажа, што ўсё ў парадку. Вось, гэта самае. Як ён? Як жа ж... Пра што я казаў зараз? Love, Death and Robots. Дык вось, яна вельмі якасна. Калі выйдзе новы сезон, я абавязкова яго буду глядзець просто 100%. Але зараз, пасля трэцяга сезона, я гляджу трэці сезон, і я такі, я ўжо гэта бачыў. Я ў трэцім сезоне не пабачыў надзвычайных нейкіх новых ідэй зусім. У першым сезоне мне ўсплываюць серыі унікальныя першага сезона, другога сезона. У трэцім сезоне я бачыў у асноўным перавыкарыстанне ідэй папярэдніх сезонаў. Вось, альбо візуальны стыль той жа самы, альбо ідэя падобная і перадае, ну, хоць і не тую ж самую думку, але, ну, як бы, яна, як бы, асноўная ідэя серыяла ў тым, каб зрабіць унікальныя нейкія анімацыйныя кавалкі, вось, прям супер унікальныя. Ну, гісторыі нейкія і крута аўтарскі расказаныя, так? І пры гэтым як бы трэці сезон ужо не прапануе нічога новага, па сутнасці перавыкарыстанне тых жа самых ідэй. Шмат у чым, альбо візуальнага стыля таго жа, ну, то бок, няма адчування новага. Што, за чым я шоу у Love, Death and Robots. Вось. У любом выпадку буду глядзець, калі будзе 4-й сезон, буду глядзець, але мне падаецца, серыял трошкі пад'еў сябе. Пацягнелі гэтая гульня маю відэакартку GTX 1660. Вітаю. Глядзі, якая справа.
гэтая гульня яшчэ не выйшла на ПК. Яна просто адсутнічае на кампе, таму табе патрэбна PlayStation зараз. Я ўпэўнены, яна выйдзе на кампе просто 100%. Я бы чакаў яе праз год. Я чакаў бы наступным летам абвяшчэнне, калі яна выйдзе. Альбо выхад яе. То бок, ну, вось такой прыкладна у меня таймлайн, я бы чакаў такога. Пры гэтым я не на 100% упэўнены, што так будзе. О, там дастаўшчыкі яшчэ стаяць. А Руді іншую картку назваў? Вы, хлопцы, як гэта? Thank you kindly. Hey, mine's heavier. Вітанушкі вам усім. Я толькі другі сезон пачаў глядзець, вось гэтую серыю паглядзеў і паўгадзіны глядзеў, рэфлексаваў. Мне такое падабаецца, першы сезон самы лепшы. Я скажу, ну, другі таксама, там ёсць вельмі крутыя серыі ў другім сезоне. Таксама унікальныя. Візуальна як мінімум. Ну, візуальна, блин, вельмі крутая серыя пра жанчыну ў возеры. Такая по типу індыйская жанчына, і там як крыжакі альбо нешта такое, вельмі крутая серыя. Я не ведаю, візуальна просто бомбічная. Ты глядзіш і такі воу. Ну уже, я яшчэ раз узгадаю, калі кажам пра Love, Death and Robots, якасна ёсць Blue-Eyed Samurai, сінявокі самурай. Я вельмі раю вам паглядзець, калі у вас ёсць магчымасць. Таму што гэта па сутнасці серыя, адна серыя, вось стыль адной серыі Love, Death and Robots якасна зробленая, то бок ўзровень якасці блізкі да гэтага, да серыяла, і пры гэтым у цябе цэлы сезон ёсць, як бы расцягнута на цэлы сезон. Вельмі файна паглядзець, калі вам хочацца штосьці яшчэ гэткага. Адзінае, што не будзе глыбока, ну там будзе гісторыя. Трэба разумець, там яна ўсё ж такі сюжэтная, як бы гісторыя, я кажу пра візуал. У сэнсе, калі вы жадаеце візуала. Калі вы жадаеце глыбокай гісторыі, яна гісторыя вельмі неблагая, мне спадабалася, але яна хутчэй больш прызямлённая такая. Шкада, што ёсць гульні, якія дагэтуль не выходзяць на ПК. Ну, як бы выходзяць. Зараз я скажу, мы у моманце, калі гэтых самых вельмі мала суперэксклюзіваў нейкіх. Іх вельмі абмежаваны, вельмі пэўныя тайтлы. Nintendo ўсё яшчэ эксклюзіўна ва ўсіх сэнсах. І не толькі Nintendo трымаецца. Астатнія Xbox поўнасцю сплавіўся з Windows просто жорстка. Ўжо нікуды яны выходзяць адначасова і там. PlayStation некаторыя гульні робіць і потым адпраўляе іх на камп'ютар праз 10 год-два. Зараз прыкладна ў іх ітерацыя якраз такі год. Таму я і кажу вам, што хутчэй за ўсё год вам прыйдзецца чакаць. У мяне ёсць груз для Хартмана, які я ўсё яшчэ сабой нашу. І я не планую зараз туды наведвацца. Як наконт таго, каб яго проста аддаць? Я не думаю, што я жадаю заехаць да Хартмана. Няхай будзе. Апошняя серыя другого сезона Джибаро. Вось, альбо Джибаро, я не ўпэўнены, як чытаецца. Вось гэтая серыя ў другім сезоне. Вельмі раю. Ну, в прынцыпе, другі сезон таксама клёвы. Увесь трэба глядзець. Калі вы глядзіце Love, Death and Robots, раю ўсё паглядзець. Дарэчы, калі яшчэ цікава, калі хочацца нешта гэткага, неблагі па ўзроўню серыял ад Амазона Secret Level. Secret Level не настолькі якасны, як Love, Death and Robots, потому што некаторыя серыі гэта літаральна промо-матэрыялы, і гэта гэта самае. Калі Love, Death and Robots поўнасцю адкрытая ідэя, кожная група аніматараў робіць што жадае, абсалютна што жадае, то Secret Level гэта па гульнях. Але тут ужо умешваюцца карпорацыі. Па сутнасці карпорацыі зрабілі сабе свой Love, Death and Robots. Месцамі ёсць цікавыя серыі, і яны цікавыя канцэптуальна, вельмі якасныя, альбо цікавыя з цікавым канцэптам. Але некаторыя выглядаюць як проста прома да гульні. Вы па сутнасці глядзіце доўгі трэйлер да гульні, пра якую вы ні халеры не ведаеце, якая можа быць вам не цікава, напрыклад. Вось, але ўсё роўна раім паглядзець, некаторыя серыі варта таго, каб паглядзець.
што б хто параіў Xbox ці PS5? Маё меркаванне наступнае. Калі вы маеце моцны камп'ютар, то вам патрэбна PS5. Вам Xbox не патрэбны. Просто ён вам не патрэбны. Калі у вас няма кампа, па сутнасці, калі у вас вельмі слабы комп, супер слабы комп, у вас няма ніякай кансолі, то я бы яшчэ падумаў. Мае варыянты для прапановы, залежыць ад таго, што вам падабаецца. І вельмі важны фактар. Дзе гуляюць вашыя сябры? Калі вы гуляеце сябрамі во што-небудзь, то вы залежыце ад таго, дзе вашыя сябры. Я вам кажу, гравітацыя сяброў будзе, сацыяльны ціск будзе значна мацней. Вось, гэта важны фактар, улічвайце яго, але я пайду далей са сваёй думкай. Калі у вас няма нічога і вы набываеце штосьці першае, я бы падумаў Xbox альбо PlayStation 5. Хутчэй бы альбо увогуле Nintendo Switch 2, дарэчы, вельмі неблагая платформа, альбо Steam Deck. Гэта могуць быць, гэта валідныя ўвогуле кансолі, яны, як мінімум Nintendo Switch 2, ён у прынцыпе паўнавартасная кансоль, даволі моцная. Так, вядома, у вас усяго не будзе, але зноў жа, у якой суполцы вы? Калі у вас у асноўным усе сябры і знаёмыя на ПК гуляюць, то вам патрэбны ПК. Вы не пазбавіцеся ад гэтага ніяк. Калі у вас сябры ў асноўным PlayStation 5, альбо яны гуляюць у тое, што як бы крос-платформенае нешта, тыпу Monster Hunter, там, не ведаю, тое, што даступна паўсюль, то вам хутчэй патрэбна глядзець, па тое, што вам зручней. Кансоль вам можа сэканоміць грошай. Кампы каштуюць, які, скажем так, калі у вас, і вернуся зараз просто шмат варыянтаў, які у вас можа быць, трэба глядзець у кожны індывідуальны. Калі у вас ёсць камп'ютар, я скажу, вам лепей купіць PlayStation 5, Xbox вам не дасць нічога. Калі вам патрэбна просто кансоль, па тыпу у вас ніводнай кансолі няма, і вы думаеце, я жадаю набыць нейкую кансоль, у мяне няма кампа, у мяне няма кансолі, я б падумаў у бок Xbox, можа быць. Таму што ёсць Xbox Game Pass, які, на мой погляд, зараз ён абганяе Xbox Game Pass, моцна абганяе PlayStation 5. Падпіску PlayStation 5. Ён выйдзе вам танней, гэтая падпіска, і больш гулень, якія, скажем так, папулярныя, якія часцей абмяркоўваюцца. Вось, у падпісцы PlayStation 5 у мяне ёсць і дзве падпіскі. Я магу параўнаць і сказаць, што Xbox-аўская падпіска мацней. Вось. У першы час Хартману ўвесь час алкаголь цягалі. Я не памятаю шчыра, што яму цягалі. Тут бы камплюктар набыць. Глядзіце, камплюктар вам круты, моцны камплюктар, ось прям моцны, супер, там, хай-энд камп'ютар, які будзе на ўзроўні PlayStation 5, вам будзецца вельмі ў 4 разы, калі не больш, не ў 5 разоў даражэй за PlayStation. Ось. Такая сітуацыя. Ён абайдзецца вам значна, ён вам у вялікія грошы абыдзецца. Калі на PlayStation гульні вам прыйдзецца набываць, піраціць вы іх не зможаце. Таму і у PlayStation вы хутчэй за ўсё захочаце падпіску. У выніку, у доўгую, хутчэй за ўсё камп'ютар выйграе па грошах. А PlayStation прайграе. Але ў кароткую, і калі вы не шмат гуляеце, PlayStation будзе мацней. Вы набудзеце гульню, там, калі вы набываеце адну гульню раз у некалькі месяцаў, PlayStation 100% выйграе. Што такое сябры? Вось такой прыкладны расклад. Так, мы набраліся рознага тут. Я гэта буду перапрацаваць, таму што там рыштунак, які нам не патрэбны. Нам машына збірае ўсё, а нам гэта ўсё не патрэбна. Так, лесвіца, у нас занадта іх шмат. Не патрэбна столькі. Спрэй няхай будзе. Кераміка, рэзіна, сплавы, ўсё гэта адпраўляецца сюды. ПКК няхай з намі будзе. Гранатны пісталет, вось гэта можна. Вось гэта можна перапрацаваць. Усё гэта адпраўляецца. Лесвіца нават у машыне яшчэ ёсць. Гэта ўсё мы можам... Гумы тут занадта шмат будзе. Нам гуму патрэбна выкарыстаць. У нас занадта шмат гуму ў гэтым месцы. Ладно, окей. Раз такая справа. У мяне завалялася гума і металы. І керамікі трохі у машыне. Што б такое зрабіць? Я просто не магу даузер аддаць рэчы, якія ў мяне ёсць. Мне бы згрузіцца і пайсці па квесту далей. Можа быць, знойдзем яшчэ што пабудаваць, я думаю, знойдзецца абавязкова.
гуму і прынцыпе і сплавы мы можам адправіць вось на гэты руднік. Як наконт гэтага? Яшчэ якія гуляюць у гульні. Ну, выбачаюся, я занадта высокую планку падняў. Так нельга рабіць, я разумею. Выбачаюся за гэта. Манарейка, дарэчы, гатовая. У нас манарейка вядзе па ўзбярэжжу. Бачыце, якая яна доўгая? Блакітная такая ідзе. Па ўсяму ўзбярэжжу цягнецца. Кайфы. Далей уходзіць вось сюды яшчэ. І адпраўляецца ў гэты руднік. Цудоўна. Манарейку мы можам будаваць зараз колькі пажадаем. Добра было бы ўзяць квест тут, у піца-шэфа, і даставіць, адкрыць новы рэгіён. Толькі у нас па часе... па часе у нас яшчэ нармальна. Так і зробім, давайте. У мяне ёсць нейкія даставы пэўныя у розных месцах. Я вось не ведаю, што мне так... Як бы мне так выкруціцца з гэтымі рэсурсамі, якіх шмат? Можа быць, іх зноў у даставачны цэнтр гэта прывесці? South Distribution Center? Але я магу манарейку тут пабудаваць. Вось такая вось халера яшчэ ёсць. Толькі манарейку я бы гэтую будаваў... Я ведаю, карце. Мы прыедзем вось сюды і аддадзім ўсё, што у нас ёсць вось у гэтую абсерваторыю, а потым вырашым. Усё. Я нават забяру трошкі рэсурсаў адсюль. Альтэрнатыўна, карце, перавязу рэсурсы з аднаго месца ў іншае. Я ж груза магу, па сутнасці, гэта ўсё пагрузіць на Магеллан. Давайте выклікаем Магеллан сюды. Што я туплю? Магеллан, калі ласка, сюды. Выгружайся. Дзеючы Магеллан, вы бачыце. І на працы пра гульні магу толькі з начальнікам паразмаўляць, у яго PlayStation 4 планую PS5 набыць. PlayStation 4 даволі неблагая. У мяне была 4-я PlayStation. І пры гэтым я прасядзеў з ёй увесь цыкл. То бок, каб вы разумелі, калі яшчэ не было ўпрошкі, я прасядзеў з PlayStation 4. Вельмі файная кансоль, 5-я. Па сутнасці, проста больш моцная версія 4-й PlayStation. Ніякага прарыва з 5-й не адбылося, на мой погляд. Такога прям кансольнага прарыву. Але 4-я звычайная ўжо... тармазіла, скажем так. Яна ўжо некаторая... Напрыклад, першы Death Stranding ёй цяжкавата даваўся. Ён як бы шоу, ён не тармазіў нідзе. Проста, што я бачу, што ў мяне 30 фепісаў, і яны ледзь-ледзь трымаюцца. Як бы там складаненька было. На 5-й PlayStation прыемней. Тое, што я бачу. Рэкламую яму Kingdom Come Deliverance 2. Так, што ў мяне? Нічога не трэба мне, я не туды зайшоў. Адпраўляем сюды рэсурсы. Калі яшчэ месца застанецца, то я бы сюды... Тут не той, каб шмат ён возіць. То бок я тут гуму, напрыклад, усю не загружу. Так, уся гума не пойдзе сюды. Зато я, што змагу, то я змагу. Правильно? Няхай на Магеллане будзе. Кераміка. І ўсё гэта адпраўляецца на Магеллан. Цудоўна. Гума толькі не змясцілася, але халера з ёй. Гэта не дастаўшчык, а выносчык нейкі. Усё вынесці з хаты. Усё даставіць куды-небудзь. Алкаголік называецца. Просто ўсё з хаты цягне. Так, што я? Я магу, у прынцыпе, на Магеллане. У мяне грузаў ніякіх няма, я магу на Магеллане прям адправіцца туды, куды жадаю. Мяне нішто не спыняе, насамрэч. Я просто бяру, машыну гэту паркую. І давайте ў прыватны пакой сходзім, адпачнем, а то у нас сам яшчэ выглядае пабітым. А што з доступамі да падпісак з Беларусі, хто ведае? На жаль, я тут не магу нарэкамендаваць. Падпіскі з PlayStation. Падпіска на PlayStation у Беларусі будзе праблематычнай. Гэта я дакладна скажу.
Бо па-першае, у Беларусі няма свайго рэгіёну PlayStation. Вам прыйдзецца рэгістравацца як іншы рэгіён, але гэта ніякай магіі не патрэбна, вы просто кажаце я жыву ў Аргенціне. Вось. Для таго, каб папаўняць свой рахунак, вам прыйдзецца хутчэй за ўсё набываць. Вы не зможаце аплаціць просто так гэты рахунак просто з картцы. Такое можа быць за гэтых самых за якіх. Пачакайце-ка. Там больш чалавечкаў стала. А мы далучылі, мы піца-шэфа далучылі і таго яшчэ. Не, ўсё нормально, 2 дадалося, ўсё ў парадку. У нас зараз і іх 1, 2, 3, 6, 7 у другім радку. Добра. Выбачаюся, я перабіваю сам сябе. Дык вось, хутчэй за ўсё прыйдзецца набываць карткі аплаты, якія таксама, ну, іх можна праз інтэрнэт набываць. Для пытання проста іх трэба набываць для пэўных рэгіёнаў. Таму хутчэй за ўсё танцы прыйдзецца рабіць, калі гаворка пра PlayStation. Як бы калі вы жывеце ў Польшчы, у вас ніякай праблемы з гэтым няма ўвогуле. Карткі прадаюцца на касах у гэтых самых. Ну, альбо карткі, вы альбо плаціце з сваёй крэдытнай карткі, так? Альбо ну, з пластикавай карты. Альбо плаціце, ну, то бок просто праз інтэрнэт, праз PayPal, праз што-небудзь. Альбо просто літаральна вы падыходзіце ў краме, вы такі ідзеце, набылі бульбы ў краме, і такія, на касе просто картка PlayStation Plus. І ты такі, ну, добра, няхай вось гэта на 30 дзён там возьму сабе і просто коду вяду на PlayStation і ўсё. Як бы з гэтым максімальна проста тут. У Беларусі нават да 2020 года было паскладаней, таму што рэгіён прыйшлося браць не беларускі і набываць карткі канкрэтна для гэтага рэгіёна, у якім у мяне быў аккаунт. Вось такая штука. Зараз у мяне польскі рэгіён, у мяне зараз новы аккаунт, і я сяджу просто ўсё просто, скажем так, стала. Так што я думаю, прыйдзецца пакруціцца. Польскую набываеш і ўсё. Ну, Польша, ну так, па сутнасці польскую ты можаш набыць. Просто зноў жа, гэта як бы з Беларусі аплачваць я не ведаю. Ну, тыпу, якія складанасці зараз, я не рэкамендую. Ну, я не магу нарэкамендаваць штосьці. Дарэчы, вось Міхась Гарэза можа, мне падаецца, лепш за ўсё патлумачыць за тое, як і што. Падаецца. Калі жыве, ну, я не ведаю, Міхась зараз у Беларусі ці не ў Беларусі. Просто ён як бы стрыміць. Дарэчы, шатаут сам момант было бы даць, зараз мне просто незручна гэта зрабіць. Міхась стрыміць якраз такі гульні з PlayStation розныя і праходзіць іх на плаціну. Калі вам цікава, можете да яго завітваць. У мяне просто зараз незручна шатаут рабіць. Дзякуй вялікі, Рэгана, дзякуй вялікі, што шатаут зрабіла. А было 4 два стрымы таму. Так, 4 было, потым дадаўся Хартман, потым дадаўся піца-шэф і яшчэ чэл, які піцу прыняў, архітэктар. То бок усё сыходзіцца. Гэтыя штукі 100%. Я зараз, як тут меме з Ді Капріо, ён такі на канапе такі, ха, і я вось літаральна той ж самы зараз зраблю. Гэта самае. Там, карацей, гэтыя 3 дадаліся. Гэта Хартман, піца-шэф і архітэктар. Так што ўсё сыходзіцца. Гэтая штука, яна паказвае нашыя сувязі і адкрытых людзей, ну, па тыпу, адкрытыя тэрыторыі спалучэння ў сеціве. А ў Сэма тату не зусім там, дзе той апёк у хлопца з працёку. Так, гэта 100% ён не зусім там, у таго бліжэй трошкі да пальца, але вельмі блізка, вельмі блізка. Але зноў жа, гэта не Сэм дакладна. Ну, мы ведаем, што гэта не Сэм, гэта зразумела. Вітаю Тринидав. Мне далёка чытаць чат зараз. Тринидав, вітаю ў чаце. Так, гэта другая частка. Мы дзесьці, можна сказаць, нават я асцярожна скажу, што мы дзесьці на 40% гульні. То бок мы дзесьці даволі далёка. Ужо, калі сюжэт Death Stranding невядомы, то тут расказваць. Тут я спойлераў магу накідаць на першую частку і на, да халеры, на другую. Вось, у нас тут сюжэтам мы пакуль не займаліся. Ну, як бы зараз на гэтым сёння на стрыме мы пакуль сюжэтам не займаліся. Я хутчэй занадта далёка залез па сюжэце, зараз адбудоўваю тое, што я прапусціў. Вось, не хапаючы дарогі і манарэйкі. Вось. Давайте так. Зараз я яшчэ не выпрацаваў, што мы будзем рабіць, план далей. Таму што, па сутнасці, хацелася бы руднік той ажывіць, але для гэтага я бы зрабіў адну дастаўку па сюжэце галоўнаму. Так, я не магу? Не тое. Давай, сам.
Вось мне Аўстралія патрэбна. Мне патрэбна вось тут піца-шэф адпраўляе нас па галоўнаму квесту яшчэ спалучыць нейкі рэгіён. Калі гэты рэгіён трапіць на руднік, будзе ўвогуле цудоўна, але калі не, ну і ладно, там паглядзім. Так што мы скочым да яго, сам адправім, ён паспаў, сам ідзі ў душ і туалет. Bye, Sam. Не гуляў, але глядзеў. Ты глядзеў першую частку альбо другую, бо калі ты баішся спойлераў, то спойлераў мы тут адзінае, што нельга рабіць на канале, гэта спойлерыць тое, што будзе яшчэ ў мяне. Таму што мне цікавы сюжэт, я раблю разважанні, я новыя тэорыі свае нейкія будую, але калі гэта будзе спойлерам да гульні, то калі ласка, калі ёсць веды, не дзяліцеся. Ось, трымайцеся, я ведаю, што складана. Я ведаю, што складана. Пакіньце мне задавальненне таго, што я знайшоў штосьці новенькае для сябе. Ага, граць не будзеш. Ну добра. Глядзіце, зараз план дзеянняў мы ўжо трошкі ёсць, але невялічкі перапынак літаральна на хвілінку зробім. Зараз вярнуся і працягнем далей. Я абвяшчу, які план дакладна. Ну, план я ўжо абвясціў уже 2 разы, па-мойму, але я паўтаруся і пабяжым далей. Зараз буду.
Так, я вернуся. О, так, чат, мне вас патрэбна нагнаць яшчэ. Ну, але раз блага атрымалася, то яшчэ атрымалася нармальна, але было складана. Я бачыў, прорывалася. Ну, ось. Так. Так, наконт таго, што адзін аднаго разумеем, у нас жа падаецца, я не памятаю, нехта лічбу называў, по-моему, колькасць, ну, па тыпу супадаючыя словы і вакабуляр агульна, то бок слова адно і тое ж, проста мы як бы вымаўляем яго па-рознаму з-за свае спецыфікі мовы, то у нас дзесьці вакабуляра аднолькага 80%. Гэта адна з увогуле з адна з самых найбліжэйшых адна да адной. Я не памятаю, нейкая, по-мойму, дач і, ну, у сэнсе нідерландская яшчэ нейкая мае такую ж блізкасць да адзін аднаго. Ёсць яшчэ трэцяя пара ў сусвеце, якая так жа блізка знаходзіцца. Па сутнасці мы літаральна тры пары моў такія ёсць у сусвеце, якія настолькі блізка адна да адной. Можа быць 4. Я, вось, прыкладна такое бачыў. Ну, вось. Вельмі цікавая тэма, так што гэта, па сутнасці, адзін з унікальных выпадкаў такіх. Нам не толькі патрэбны перакладчык, нам патрэбна... Я не магу на украінскай размаўляць, а ніяк увогуле. Ну, я неправільна буду вымаўляць словы, я некаторых слоў проста не ведаю. Але з кантэксту я магу спакойна іх зразумець, таму што мне зразумела ўсё астатняе. Вось. Ну, а агульна, напрыклад, беларуская і польская, па-мойму, нешта раптоўна 40-60%. Я зараз магу памыляцца вельмі моцна. Ну, у сэнсе, што гэта вялікая розніца 40 і 60%, але дзесьці ў гэтым дыяпазоне, па-моему, 60% гаворка. Вось. Такая вось штука. У Чэхіі так, і таксама плюс-мінус зразумела. Вядома, што не ўсё, але неяк нейроны ў галаве нешта страляюць, і ты такі, о, а вось гэта я разумею. Хаця яно, ну, як бы, насамрэч складана дайсці да гэтага. Яно проста такое, о, вось гэта я зразумеў, а вось гэта я не зразумеў. Там, пакрыху. Асабіста, калі, ну, размаўляюць услых, ну, то бок не надпіс нейкі, а калі размаўляюць, нават прасцей разумець, таму што нешта гэткае ёсць. Калі ты можаш тэмп улавіць мовы, якую ты чуеш, то, ну, і можаш раздзяліць словы нармальна для сябе, то атрымліваецца, ловіш вельмі няблага. Не хапае дзека, не хапае, так. Дзякуй Рэчы Паспалітай за тое, таксама так ёсць. Ну і княства літоўскае ж распаўсюджвалася на поўдзень яшчэ даволі далёка. У пэўны момант. Слухайце, я з гісторыяй не вельмі сябрую, таму, я зараз вам пачну казаць нейкія рэчы з вельмі разумна прыгожым голасам вам расказваць рэчы, у якіх я не разбіраюся ні халеры. Так што можаце ігнараваць мяне. Я разумею украінскую мову, але мне складана ўспрымаць яе мелодыку. Магу 2-3 разы перапытаць адную фразу. Ну, я не ведаю. З украінскай у мяне нармальна. Я гляджу, магу спакойна паглядзець відэа на украінскай абсалютна проста па тыпу, о, я магу взяць ды і паглядзець яго. Адзінае, што я магу сказаць, некаторых людзей мне складана на украінскай разумець. У іх свой нейкі іншы рытм, якім мне складаней зразумець. Просто, але калі паслухаць паўгадзінкі дзесьці такога чалавека, то мозг пакрыху адаптуецца і становіцца зразумела. Добра, давайте Долмана, гэта сама, лялька чалавека пытаць, што ён там. Ну, дзякуй, як звычайна, не самыя карысныя рэчы. Слухайте, тут па выглядзе прыйдзецца яшчэ невялічкі перапынак зрабіць. Выбачаюся, што так, разрываемся яшчэ раз. Зараз вярнуся, добра? Я бы вам, можа, музычку якую паставіў у гульне. Давайте на паверхню я выйду, пасаджу Сэма на адпачынак з музычкай і вярнуся да вас праз літаральна яшчэ, можа, 3 хвілінкі. Перапынак за перапынкам, так, ніякага стрыма не будзе. Так. Сэм? Feels good. That's right.
Няхай вам музычка будзе. Зараз да вас вярнуся.
Так, я вернулся. Чат, давайте я вас паспрабую нагнаць. Абмеркаванне наконт моў бачу. Я вас на гэтым і пакіну. Так, добра. Так, у апісанні сказана, што я гуляў яшчэ пад MS-DOS, колькі мне гадоў. І які першы комп не быў. Колькі гадоў не адкажу, таму што сакрэтная інфармацыя і увогуле вось гэта ўсё. Ёсць нагоды гэта не рабіць. Дык вось, карацей, я гуляў... Мой першы комп быў... Гэта быў, як бы так вам апісаць... Мне пашанцавала, карацей. Нягледзячы на тое, што у нас грошай не вельмі было у 90-х, так, то... Але у баці была праца, на якой яму выдалі ноутбук. Вы як чмурэйце, у 90-х, карацей, ноутбук. Вось, гэта ноутбук важыў кілаграмаў 10, каб вы разумелі. Вельмі партатыўны камп'ютар, 10 кілаграмаў, бескаляровы экран, абсалютна, аперацыйная сістэма MS-DOS, і, ну, экран даволі маленькі, і я нават памятаю лагатып усё яшчэ. Гэта быў ноутбук, у якога на лагатыпе было дрэва, і дрэва з адной паловы было ацыфраванае, такое па тыпу як пікселямі, так, а з другой паловы як звычайнае. Вось. Чорна-белы ноут, так. Гэта, ну, па тыпу буржуазіі. У нас грошай не было, але гэта быў працоўны ноут, які таце выдалі на працы. І ён прыйшоў, ну, ён адправіўся ў хату і, тыпу, быў у нас як неабходная частка яго працы. Вось. І у выніку так у мне вось так у рукі трапіў гэты ноут, і ноут гэты быў моей першай гульнявой платформай, каб вы разумелі. У мяне лыжы былі, бо бацька быў фізрук. Ну, які баця, па тыпу, такія і плюсы. Вось. Мой баця інжынер, там, ну, тыпу, праектыроўшчык, нешта такое. Там тэхагляд. Я вам не скажу дакладна, чым ён займаўся, таму што ён неяк змяняўся там пазіцыю ў кампаніі. Вось. І вось з гэтым ноутам, карацей, я і гуляў, і гэта першыя гульні. Я не ўзгадаю, якая першая гульня была, бо я быў малы капец. Вось, у 90-е. І я памятаю Формулу-1, там была Формула-1, у якой даволі цікавая яна была. Памятаю Electronic Arts, калі ў іх лагатыпам быў куб, круг і трохкутнік. Калі вы не ведалі, у іх раней быў такі лагатып, і гульні выходзілі ў іх за якім лагатыпам. Я памятаю сімулятар гелікоптера, ну, па тыпу верталёта. Ён быў там, і ён быў круты, ён быў вельмі круты сімулятары. Я памятаю карткавыя гульні, я памятаю прыладу, якая была замест Ворда, тады лексікон называлася. Яна, я так разумею, была яшчэ пад умысна, можа, расійскай распрацоўкі. Я не ведаю, што за яна называлася лексікон, гэта быў Word тады мясцовы. Ну, вось такое. Зараз у 10 кілаграм можна было б столькі уціснуць, ну так, так. А ён быў 10-кілаграмовы, і там толькі батарэйка ад яго, там батарэйка, яна адчаплялася ад ноута, і гэтая батарэйка важыла нешта кілаграмаў 5, можа, 4. Я не ведаю, я магу перабольшваць вагу, бо я быў малы. Вось, мне было кабзда, як цягаць гэты ноут. Я абедзвюма рукамі браў яго і валок амаль па падлозе. Ну, калі мне патрэбна было яго перанесці ў іншы пакой. І я ў выніку спаліў той ноут, то бок ён проста быў і ляжаў у нас, і неяк яго, тыпу, можа, бацька яго, я не думаю, што ён яго скраў, не такі бацька ў мяне, але, хутчэй за ўсё, яму неяк спісалі гэты ноут і ўсё, і гэты ноут застаўся ў нас, і ў выніку ён як бы дажываў свае апошнія гады, дзякуючы мне, і я яго спаліў у выніку. Спаліў, каб вы разумелі, у яго згарэла гэтая батарэя яго, і гэтая батарэя надулася, карацей, там раздула бок у яе, аплавіла пластык, і вось да такога стану я давёў той ноут. А у мяне медыкі, у мяне быў спірт, шакаладкі і бінты. Вось, яно гэта самае, што ў нас у 90-м, мне падаецца, увогуле было такое, што ты залежаў... У цябе ў хаце ёсць тое, што звязана з прафесіяй тваіх бацькоў. Вось прям
Оно і зараз актуальна, але просто з-за таго, што літаральна вось што да працы ёсць, то і будзе і дома. У меня быў стацыянарны ПК, але на ім был HDD 407 мегабайт. Да, гэтага самага, да ПК з 407 мегабайтамі мне яшчэ далёка. Мой першы комп меў аператыўкі нешта... Ну, вось, потым у мяне з'явіўся настольны ПК. І ён з'явіўся ўжо значна пазней, у канцы 90-х дзесьці. У выніку. То бок, ну, я не магу назваць гады, таму што я просто іх не памятаю, які год гэта быў. Гэта быў першы ПК, Windows быў 95, і на ім, по-моему, 95. По-моему, 95, может, 98, насамрэч. І на ім штосьці было... Каб я памятаў характарыстыкі, але, падаецца, аператыўкі там было нешта, мегабайт 32 дзесьці аператыўкі. І памяці таксама нешта 128 мегабайт, але мы тады карысталіся zip-дыскетамі, калі вы ведаеце, што гэта такое. Гэта дыскеткі, гэта флопікі, якія на якіх... Ну, яны не флопікі зусім, яны дыскеты, там асабісты прывад набываўся, і гэта дыскета, на якой можна было захоўваць да 100 мегабайт інфармацыі. Асноўная ўся інфармацыя была насамрэч на гэтых дыскетах. То бок, дзякуючы гэтаму прываду дадатковаму. 8 аператыўкі, 256 кілабайт відеа. Ну, відеапамяць я не памятаю, 8 мегабайт. 8 мегабайт аператыўкі, мне падаецца, у мяне было якраз такі у ноуце. Нешта такое. Дискеты? Ну, не зусім, zip-дискеты. Калі вы пагугліце 100 мегабайтныя дискеты, вось іх шукайце. Не-не-не-не, яны не зусім звычайныя. Яны памерам як CD-дыск. По типу. Так, яна здаравенная. Пластикавая хреновина, якую ты з размаху уставляєш у привод, який нельга уставить у комп, а набываўся спецыяльны прывод для яе. Гэта не флопікі. Не 3,5 мегабайт, а вось здаравенные такія. Вось на іх асноўная ўся інфармацыя. Яны называліся zip-дискеты, по-моему. Чамусьці. І мне такая назва запомнілася. Я могу помаляцца, але вы можете пагуліць 100 мегабайт. Я дакладна памятаю, што там 100 мегабайт кожная дыскета была. А шмурэнная тэхналогія была. І ты мог прыйсці да сябра і падключыць яе, тыпу, гэта сама, ну, прынесці прывад, дыскеты, і падключыцца ў сябра і усталяваць яму штосьці на 100 мегабайт. Так выпраўляла ўсю гэтую херню з флопікамі, калі ў цябе патрэбна закінуць нешта на 10-15 мегабайт. Табе патрэбна было некалькі флопікаў, калі у вас нейкая вельмі здаравенная, па тыпу на 10-20 флопікаў. Такі абсурд пачынаўся. А яно ні ў кого не было. Нікога з людзей, каго я ведаю, ні ў кого не было. А ў мяне было. Вось такая вось халера. Вось, гэта таксама па працы баця далі. Так, я не раблю штуку. А штука моя, у мяне план такі. Глядзіце, я ўжо сказаў, я нават збіраўся тэлепартавацца. Ідзем да піца-шэфа. І ў яго берем асноўны квест. Асноўны квест у яго, хутчэй за ўсё, даволі просты будзе. Тыпу, калі ласка... Ой, не тое. Квест у яго асноўны будзе даволі просты, хутчэй за ўсё. Тыпу, па-моему, яго дастаўка піцы. Як не дзіўна гэта будзе. Давай, Магеллан, перасоўваемся. Дзічу і Магеллан, вы бачыце. Ёсць. Мне падаецца, у мяне рашунка неяк шмат, і калі я пагляджу на спіну, у мяне нешта занадта ўсяго, але ладно. Там сярод гэтага ўсяго ёсць яшчэ вельмі неабходны... Як ён? Як же ты называешься это? Вазочак, вось. Хіральны вазочак. Кота носіць, я чую яго. Так, дастава піцы. На жаль, не той рэгіён, які я разлічваў. Але ладно, давайте пойдем по галоўнаму сюжэту, а там разберемся, правильно? Перад тым, як мы возьмем, я жадаю упэўніцца, што гэты рэгіён... Ён дзіўны нейкі. Няўжо руднік адчыніць рэгіён? Альбо тут ёсць бункер нейкі схаваны, які я не бачу. Просто тэрыторыя там вялікая.
Гэты руднік падключаны пад вось усю гэтую лакацыю. Может тут нешта дзесьці... Просто бункер ты мы як бы так просто па мапе не знойдзем. Это складана даволі здагадацца. Что же гэта такое? Я як не перазайду на стрым з розных прылад, паўсюды рэклама ўсплывае. Я ўжо казаў, рэклама на прыроле, вось гэта калі вы далучаецеся, яе адключыць можна толькі адным чынам. Гэта круціць дастаткова рэкламы па-за межамі стрым, ну, па тыпу, падчас стрыма, калі я сам запускаю гэтыя блокі рэкламы, гэта адзіны спосаб яе адключыць. Па-іншаму яна не адключаецца. Уся астатняя рэклама на канале выключана проста. Усё, што можна было адключыць, ужо адключана. І ад гэтай штукі літаральна там такі: о, вы жадаеце... Там літаральна проста адсутнічае кнопка ўключэння, і яна гучыць нават тыпу: вы жадаеце рэкламу адключыць? Вось вам, карацей, наладзьце вам як гэта, план таго, як вы будзеце круціць рэкламу на стрыме. І мне патрэбна нешта 5 хвілін рэкламы на гадзіну. А не, пачакайце-ка, 10, па-моему, хвілін рэкламы на гадзіну. Я магу памыляцца зараз. Даўно глядзеў. Каб яно знікла на прыролах. Вось такое. Даволі сур'ёзная колькасць. Я вось не ведаю, як мне нам гэты рэгіён адчыніць з рудніком. Можа завесці рэчы на руднік усё ж такі. Але тут шмат. Гумы шмат, сплаваў шмат. Не, давайте галоўны квест зробім ужо, калі радзім. Гэта хуткая дастава. Па гэтай хуткай даставе мне нельга ахалоджваць піцу. Яна павінна быць халодная. Не, пачакайце-ка. Яна павінна быць не перагорнута. То бок мы яе пагрузім... Я просто загружу яе ў машыну, і ў машыне мы яе даставім. Я думаю, не такая вялікая праблема. Адзінае, на машыне прыйдзецца дастаўляць, тут даволі шмат аб'ехаць. Я не ведаю, за 5 хвілін я павінен даць раду. Это нормально. За ту рэкламу мне плацяць? Так, мне за рэкламу плацяць. Там зусім трохі, але, ну, штосьці ёсць. То бок, ну, яна ўлічваецца. Ось. З рэкламай такая штука. Я бы яе увогуле бы не круціў абсалютна, таму што там вельмі несур'ёзныя нейкія кошты, каб вы разумелі. Ну, то бок, там вельмі несур'ёзна. Настолькі несур'ёзна, што я бы сказаў, па-мойму, ну, я паўгады назад, па-мойму, апошні раз глядзеў, як гэта колькі мне набівалася, па-мойму, там нешта пара цэнтаў за стрым. То бок, такой максімум. Гэта прям максімум. У асноўным там 1 цэнт за стрым. Гэта не вельмі несур'ёзныя лічбы, як бы, калі я гэта згублю, то нічога дрэннага са мной не здарыцца. Ось. З Беларусі ніколі не паказваю. Ну, таму што няма рэкламадаўцаў у Беларусі. Адсутнічаюць. Так, фільтрацыя вады. Не, давайте гэтага нічога браць не будзем. У нас шмат памяці ўжо з'явілася ў сам, але... Ладно. Ну так, мне ні халеры не патрэбна. Я не ведаю, я гляджу, быццам бы мы ў нейкае далёкае падарожжа складана адпраўляемся, але насамрэч... нам не 5, нам 10 хвілін далі на гэта. Добра, лёгка. Пицца, одна пицца у поездку. Оп. Мабыць, кошты залежаць ад лакацыі і колькасці гледачоў. Так, гэта дакладна так. Просто, скажем так, ну, нават подпіска даволі моцна абразаецца твічом, скажем так. Ось, подпіски ўсё роўна ўплываюць, як бы яны ўсё роўна, я буду вельмі вам удзячны за подпіски. Вось, просто што так. Гэта, скажем так, калі вы думаеце, я ўжо расказваў гэта, калі вы думаеце, што калі вы любому стрымеру подписывайтеся, і ён атрымае $5 з вашай подпіски. То бок, ну, ваша подпіска $5, ён атрымае $5. Гэта неправда. Ну, ведаеце, гэта не той, каб... О, не, блин, гэта трохі дэматывуе. Я скажу, нават мяне бы, як чалавека, які бы жадаў заданаціць, ну, які пад падпіскамі раскідваецца, так. Мне трошкі гэта напружвае, што там падае кошты вельмі моцна. Каб вы разумелі, з гэтых грошай, з $5, якія вы закінеце, чалавек атрымае прыкладна 40-50 центаў. Гэта ўвогуле легальна? Так, тут зусім небяспечна.
Вось прыкладна 40-50 центаў, калі ён дзесьці у Брытаніі, то ну ёсць і яму людзі падпіскі даюць з Брытаніі, то ёсць верагоднасць, што ён атрымае нават 10 даляр, можа быць 1,5. Гэта прям вельмі круто, я вам скажу. Так, павучкі нейкія гэтыя вылезлі. Мне, ў прынцыпе, тут можна праехаць. Нормально, падыдзем. Павучкі, адчапіцеся. У Нямецчыне, здаецца, падпіска 9 еўра. Не магу пацвердзіць альбо ну не магу нічога пра гэта сказаць. Я ведаю, што падпіскі хутка кошты падвысяцца паўсюль. Яны па краху гэта ў некаторых рэгіёнах падвышаюць. Але па плану Твіча зрабіць гэта вышэй ва ўсіх рэгіёнах. Я не ведаю, як гэта паўплывае на нашыя галасаванні, таму што магчыма, ну глядзіце карацей. Зараз ўсё збалансавана даволі файна з галасаваннем, вось якое справа зверху у нас. Даволі файна збалансавана вакол падпісак таксама. То бок калі у вас падпіска, вы атрымаеце больш пунктаў канала і вы можете імі карыстацца ну для галасавання. За 10 еўра там 10% прырост, ну такое сабе ўжо не настолькі збалансавана. Можа быць, я яшчэ буду тым, хто на падпісцы, неяк ну кампенсаваць гэта. Я не ведаю, яшчэ не прыдумаў. Таму што ну праблема на потым, калі гэта здарыцца, тады ўжо будзем прыдумваць. Не сюды. Оп. Што гэта? Адчапіся! Адчапіся! Вы бачылі? Я ў чатку глядзеў, а тут нейкая халера за мной пагналася. Так, давайте доставу зробім. Там міна нейкая, альбо што, якая за нами пабегла. Так, давайте хутенька чат пачытаем. Т6. Хутчэй за ўсё, я не памятаю, прагаворка была, яны дакладна будуць падвышаць, але не да 9, мне падаецца. Хутчэй вось 6-7 гучыць як больш праўда. Калі ты не забыўся выключыць VPN. Не ведаю, як яны гэта робяць, але было некалькі разоў так, што вось нешта істотнае на стрыме павінна адбывацца, ці я спытаў і стрымер адказвае, Twitch уключае рэкламу. Глядзі, Пурбай, у стрымера ёсць магчымасць гэта самае кантраляваць. Так, давайте я можа прачытаю астатні чат, то там было там менш. Чуў нешта, што больш. Ну вось, на жаль, не магу пацвердзіць. Мне кампенсуе эмодзі Люцик. Як у фільме Трэморс рэальна пагналась такая халера. Дык вось, у стрымера ёсць магчымасць кантраляваць тады, калі будзе рэклама. Ёсць рэклама тыпу знала то, што я памятаю, я магу зараз памыляцца некаторыя нюансы, але наколькі памятаю, то можна рабіць расклад самастойна, можна зрабіць разумны расклад, які за вас будзе лічыць, і калі ён будзе сам абіраць, калі будзе большая актыўнасць гульцоў, гледачоў, выбачаюся, калі большая актыўнасць гледачоў, калі нешта адбываецца, вось тады якраз такі круціць самыя эфектыўныя моманты абіраць, там аўтаматычная сістэма тыпу ёсць такая. Вось, або можна рабіць поўнасцю ручное, то бок ты націскаеш кнопку і запускаецца блок рэкламы на тое, наколькі ты сказаў. То бок, па сутнасці я магу запусціць рэкламу зараз, калі зайду там у Twitch, і я, па-моему, гэту кнопку сабе паўбіраў там з карыстання, але можна як бы абраць момант, калі будзе блок рэкламы. Вось прыкладна так гэта працуе. Так што, ў прынцыпе, у цябе тое, што ты апісваеш, гэта хутчэй аўтаматычная сістэма, яна можа быць у стрымера ўключана, і ён сам вырашае, калі круціць рэкламу, але мне яна вельмі перашкаджала. Калі ў нас самае цікавае адбываецца, і ў нас там сюжэт валіць, і тут раптоўна вас адпраўляе на рэкламу, што за халера? Ну, поўная лухта. Я думаю, што стрымеру карысней заданаціць тыя 6 еўра, і ён падарыць падпіску свайго рэгіёна. Тыпу... Ну, глядзі. Калі ты... Напрыклад, ты мне адпраўляеш 5 даляраў праз кофе, ну, любому стрымеру увогуле. То бок, ты адпраўляеш праз кофе, у якога там значна менш камісія, там просто смешная. Вось. Адпраўляеш праз кофе той жа.
Ён атрымлівае 5 еўра, скажем так, ну 5 даляраў. Давайте на далярах паспрабую так патлумачыць. 5 даляраў адпраўляецца, так. Ён пакупае табе падпіску за 5 даляраў і ў выніку зрабіў падарунак падпіскі за 5 даляраў і назад ён атрымлівае 40 цэнтаў. Гэта па сутнасці у выніку у стрымера атрымліваецца тыя ж 40 цэнтаў. Ну там ладно, можа быць адзін, ну трошкі больш за рэгіёна, плюс камісія кофе. То бок яна можа быць у палове выпадкаў быць насамрэч не ў плюс. Вось такая вось прыкладная штука. Ну яно магчыма, але вось такое ёсць. І там хутчэй узнікне пытанне, што больш камісіі з'есца альбо розніца і рэгіёна. Так, запускай рукамі, калі на перапынак ідзеш. Я вось думаў наконт гэтага, я нават думаю гэта ўвесці, просто перапынкі у мяне вельмі раптоўныя, а іх патрэбна рэгулярна, мне патрэбна па тыпу рэальна набіць колькасць 5 хвілін перапынка. Ну калі я рэальна 5 хвілін перапынак раблю, тады можа мае сэнс. Вось, а калі не, то ну дзіўна. Вось. Ну і зноў жа, я не вельмі веру ў рэкламу, таму што рэклама можа будзе працаваць, калі будзе 100 рэгулярных гледачоў там, напрыклад, на канале. Ну, у сэнсе, вас насамрэч даволі шмат, каб вы разумелі. Я не ведаю, колькі зараз глядзіць, так? Вас 11, так? У гэты пэўны момант. Але за стрым накапліваецца, тыпу, 100 чалавек паглядзела стрым. Ну, тыпу такога. Вось, калі онлайн вось зараз у гэты пэўны момант 100 чалавек глядзіць, то, можа быць, мае сэнс. А зараз я бы гэта не ўключаў, акрамя выпадку, калі зрабіць штосьці з гэтым карыснага. Ну, тыпу, калі я магу з гэтага плюс нейкі атрымаць. Яшчэ, ну, па тыпу, я і вы атрымаеце плюс. Просто мяне больш за ўсё пужае гэта, тыпу, чалавек заходзіць на канал, а там рэклама круціцца. Я бы пераключыў, шчыра. Ну, маё меркаванне такое. Тыпу, толькі калі я ведаю, да каго я іду, вось да каго я іду канкрэтна, і я збіраюся застацца на гэтым канале, то я бы якраз такі, ну, пачакаў бы жаладна рэкламу. 5-хвілінны блок рэкламы для мяне падаецца ўвогуле лухта. 1-хвілінны я, можа быць, рабіў. Опа. Я на японскай размаўляю. Што? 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 Data Scientist. Что? Что? И мне... Шат, мы на стримера наторкнулись. Стримерсепшн отбывается, осторожно. Мы... О не, мы подключаем стримера до интернета. Мы подключаем стримера до интернета. Разбегайтесь. Зараз почнется. Зараз понесется. Что за хрень? Реально? Гэта реально нейкі вітюбер. Я не ведаю, я вітюбераў не вельмі ведаю. Мяне чамусьці яшчэ час ад часу дадаюць да вітюбераў, але ну не, як бы у мяне няма нейкага персонажа. Я не ведаю, просто тэрмін вітюбера нейкі расплываецца трохі для мяне. Вось, у мяне як бы... Ну, гэта не толькі малюнак, наколькі я ведаю, вітюберы гэта реально па тыпу чалавек адыгрывае нейкага персонажа. Я ж адыгрываю сябе. Вось, тут усё проста. І атрымліваецца гэта реально нейкі вітюбер. Просто можа быць ён знакаміты супер-пупер, альбо яна, ну яна атрымліваецца хутчэй за ўсё. Яна можа знакамітая якая, просто для мяне нічога не кажа. Ката няма. Сапраўды. А у нас можа каток альбо можа Люцік альбо Фрэй адпачываюць зараз. Можна было бы на іх камеру паставіць. У нас просто аватаркі няма ніякай. Ну, дарэчы, чаму мяне за вітубера прыймаюць, таму што мяне па сутнасці каток звычайна вісіць там справа. Не ведаю. Нехта апісваў мяне так. Я трошкі здзівіўся. Я такі, ну, як бы, як вам сказаць, што я вітубер? Зараз пачакайце.
Зараз ідзе наладка камеры. Працуюць прафесійныя папарацы. Дайце момант. Момант чакання, я зараз буду далей працягваць пакуль, тому што маё ўдзеянне пакуль ніякае не патрэбна. Оп, далучылі. Яна зараз хутчэй за ўсё штосьці расказваць будзе. І новы касцюм гэта AI Camo. О боже, камуфляж шыішны. Ад чаго ён нас будзе? Што, навошта ён? Так. Не, ён тыпу камуфляж, ён абараняе ад гэтых мін. Гэтыя міны нас горш заўважаюць, падземныя. Так. Зараз момант, зараз налада камеры. Момант, зараз буду. Вось вам трохі Фрэя, яна зараз ляжыць на гэтым самым на крэсле жонцы, пад сталом трошкі схавалася. Вось вам будзе трошкі Фрэя. Яна проста звычайна хаваецца, ну, як бы яна спіць у такіх нейкіх цёмных месцах, альбо ў нейкіх незручных, дзе камеру незручна паставіць. Таму звычайна вам Люцік дастаецца, які ляжыць на самых бачных месцах наадварот. Так, добра. Новы абутак для падкрадвання. Нічог сабе. Прыглушае гукі. Больш незаўважна для ворагаў падкрадаемся. Мне падабаецца. Адзінае, што я бы, можа быць, узяў бы сабе як бы як дадатковыя іх. Альбо на пэўнай місіі. Не, давайте я буду ведаць, калі я буду на місію ісці, тады я буду іх сабе друкаваць. А так я не буду імі карыстацца. Таму што больше часу мы просто ходзім. Ну, альбо ездзім, а по большым часам увогуле ездзім. Окей, давайте пытаем, як звычайна ўсіх апытваем. Яна, у прынцыпе, гэта міна яе была. Зараз яна робіць так, каб яны на нас не нападалі. Так, як увогуле рэчы зараз ідуць? Гэта яна зрабіла міны гэтыя, але і нейкім чынам у яе вось гэтыя, ну, блюпрынты, карацей, схемы іх былі скрадзены, і хтосьці яшчэ робіць такія. Дзіўныя мехаботы, карацей. Хутчэй за ўсё тыя, якіх мы сустрэлі, супраць якіх змагалася Тумороу.
あんたに提供した武器もあんたのおかげで作れたんだから。これからも何か作れたら知らせるべか。 Окей. Ну, гэта яна ўжо, у прынцыпе, сказала, але гэта ты стварыла гэтай міны. 自分の身は自分で守るしかないべこじゃん。だって危ないんだもん。データを分析して使いこなすのが得意だから、それでちょっと作ってみたべこ。敵として定義した相手を AI カメラが自動判定して、地面の中を進んで敵にドーン、途中で撃たれることもなし。かわいそうだけど普通に上がって近寄らんでしょ。まさか超えてくる人がいるとはね。ありがたかったべこだけど。 Добра, ну па сутнасці гэта є спосаб абароны ад гэтай міны. Краты яны якраз такі супраць нейкіх людзей, якія паспрабуюць напасць. І звычайна яны спрацоўваюць цудоўна, нам пашчасціла, што мы нармальна дабраліся. だから帰りは安心べこ。 Всё, яна адключыла, для нас яна бяспечная. バイバイ。 Там па сутнасці шыічныя распазнаванне знаёмых, Great job as always, Sam. і тады яны спрацоўваюць на кагосьці, а кагосьці не спрацоўваюць. Get yourself back to the GHV Magellan and take a break. Oh, and tomorrow seems to be more talkative lately. О, ми будемо зараз касану з Тумором You might отримаємо. find time for a chat. Тумору ожидає з нами порозмовляти. Order completed. Well done. Магеллан? Ты собираешься садиться? Магеллан? А, я повинен запитати його по сісті. Просто він, звичайно, садиться. Ну, я не, звичайно, сам посаджений вже. Одразу. А шапку яна не дала? Ні, такого не було. Ну, може, тут же шмат узроўняў, типу, поляпшення. Ось, так що я думаю, що хутчэй за ўсё і просто больш зорак зарабіць патрэбна. Так, а може бути яшчэ нейкі груз быў? Альбо не? Не, у мяне нейкі метал, там гума, ось это ўсё тут засталося. Ладно, давайте адпачываць. На конт ресурсаў і рэчаў у мяне амаль абутак мой разваліўся. Давайте я разбяру той, які на мне зараз апрануты, раз уж я тут. І зраблю собі просто новы. Так, перапрацавалі. Зрабіць новы. Вось гэты ціхі абутак. Але зноў жа яго я браць зараз не буду. Так, яго. Оп. Новы абутачак. У нас запасны заўсёды з сабою. У прынцыпе, я заўсёды паспяваю. Ведаеце што? Я трэкавы абутак на мне зараз, а ціхі абутак я з сабой буду насіць як дадатковы. Мне тое, што... Ну, ён будзе як запасны, калі мне спатрэбіцца раптоўна. Давайте так і зробім. Не такую ж пару, а буду мець запасны іншы. Вось такая ідэя. Ось он, вісіць там збоку. Я нормально нічога не важыць, таму чаму бы не. Чат, вы бачыце, я на хвілінку адлучыўся. Як вы дайшлі да размовы пра лысых голых мужикоў? Ну, ён лёгкі на карабіне. Так, я так і зраблю зараз. Падшаплю. Вось, у меня тады будзе два тыпа, і калі пажадаю, я магу пераключыцца паміж двума тыпамі абутку, таму што на базах, па сутнасці, мая ціхасць будзе больш карысная мне. А што гэта за груз у яго на спіне? Пачакайце-ка, трекінг бутс. Усё. Гэта апрануць на ногі. Вось, а ціхі абутак пойдзе на карабін. Усё цудоўна. Размеркавалі. Усё, давайте з Тумору паразмаўляем.
Хоч трошки сёння сюжэтаў будзе. Fragile? What is tomorrow? We didn't have that where I came from. I don't understand what it means. You know what will happen to these buds? They will turn into flowers. In the space of a day, they'll have completely changed. Living things can't help but change, you see. They can't stay the same forever. But where I came from, nothing ever changed. So does that mean I'm not alive? Listen. You are alive. The person you were yesterday is different from the one you are today, and the one you'll be tomorrow. You're changing. That's what living is. To change and to embrace change. To transform. Is this what my tomorrow will be? Yesterday becomes today, which in turn becomes tomorrow. They're all connected, for better or worse. And death is not the end. Death is not the end. Welcome back, Sam. You should get some rest. All right. Good night. Літаральна. Отправили. У гэты раз уже дакладна яго быццам бы адправілі. Шока бы ты сам са сваёй дзедаўскімі гэтымі размовамі. У Мінску ўжо учора было дажджліва, а што там у Варшаве. Некалькі дзён неяк падзацягнута. Ну, і мне падаецца, дождж быў літаральна паўгадзіны назад. То бок, ну, такі кароткі. Так што тут таксама не тое, каб соненька свеціць. Sam, it's Charlie. Your assistance has been personally requested once more. Access the data scientist delivery terminal to undertake this main order. One more thing. The details of this particular order merit careful review. Or so I've been informed. Don't let them down, Sam. На тэмпаральнай ферме ў першай частцы доджык выкарыстоўвалі, каб паскорыць ураджай. Дажынкі кожны тыдзень. Так. Ну, спецыяльна. Па сутнасці, наконт кат-сцэны, Tomorrow не вельмі разумее канцэпт увогуле наступнага дня. Па тыпу заўтра. З-за таго, што яна пражыла ўсё жыццё сваё на беразе. А на беразе час, па сутнасці, застыў, і як бы ён амаль не рухаецца, ну, звычайна. На розных берагах па-рознаму, але звычайна ён амаль не рухаецца проста. Па сутнасці застыў у бясконцасці. Альбо вельмі павольна рухаецца, гэта яшчэ пытанне, дарэчы, што адбываецца там. Вось. І як бы так гэта апісаць? У выніку Fragile патлумачыла ёй канцэпт заўтра праз жывых істот, што заўтра наступае і, ну, як бы жывыя істоты змяняюцца з цягам, ну, часу. Час канцэпт не зразумелы, але жывыя істоты пастаянна змяняюцца, і заўтра гэта як бы тое, што адбудзецца. То бок я паказала на прыкладзе кветкі, што заўтра яна распусціцца і будзе вельмі зменіцца на, ну, літаральна проста пэўны час. Вось што значыць заўтра. Заўтра гэта змена. Вось это проста такое яно і патлумачыла. Так, здольнасці Tomorrow таксама можна гэтак жа выкарыстоўваць. Так, яна здольна рабіць шмат чаго. Адзінае, што яна як бы, ну, вялікую тэрыторыю не можа пакрыць адразу. Вось такое. Ну, адрозненне тэмпаральнага дажджу, але тут ёсць для гэтага, ну, умысная, як яна, Рэйні. Рэйні жа выклікае дождж таксама, проста рэверсіўныя здольнасці яе дажджу, яны вылучаюцца толькі
яны спрацоўваюць толькі каля яе літаральна там у метры ад яе, у 1,5 метрах ад яе. Таму яна не можа адмотваць усё навокал. Good morning, Sam. Што-небудзь новае That раскажаш? was the esteemed data scientist. It didn't take much convincing to become a part of the chiral network after Вы ж казалі, all, што did будзе they? праблема далучыць людзей да I хіранай suppose the сеці. appeal of APAS's analytical capabilities was too much to ignore. And they must be quite the fan of pizza too. The considerable weight of our last delivery did not escape my notice. Альбо піца ўсіх перамагае проста. Just how many pizzas do you think the chef was able to pack into that container? Huh. A suit that prevents its wearer from being recognized by AI cameras. Eyes are the most prominent sensory organ of many life forms. Those of us who specialize in psychology often learn a great deal about them. You see, what the eye and the camera perceive is compared against past experiences and data to yield a conclusion. Perhaps this suit exploits a flaw in how AI cameras perform this function. А ці можа там Орвел падштурхнуць застылую цяжарнасць Рейні? Тэарэтычна можа. But I think it may utilize a form of optical jamming to obfuscate your appearance. In this way, it ensures the system doesn't interpret you as an intruder. Ну, ён распавёў прыкладна, у чым канцэпт, хутчэй, яго здагадкі наконт таго, як працуе канцэпт камуфляжа гэтага, але Sam, не той, каб I see вечна that the штосьці armed суперважнае. survivalists have gotten their hands on a new assortment of weapons. And our own arsenal has since been expanded courtesy of the pizza chef. People seem less and less inclined to give others the benefit of the doubt these days. I fear it's going to continue to get harder to earn the trust of strangers in the future. Sam, those apples Rainey gave us do look tasty, I must say. Such bright, healthy colors, perfectly ripened in my estimation. How fortunate that we received so many. Добра, дзякую табе вялікі, Долман. Пра сябе ён нічога так і не расказвае. Мы з намі бясконца цякаецца гэта лялька, а мы пра яе ведаем ні халеры. Yeah. I was thinking I should teach Samara a few things, but to do that, I need to do some studying myself. Can you take a look at this? Мгм. Окей. Каб вы разумелі, яна вучыць зараз, гэта вельмі нечакана. Прям вельмі нечакана. Яна вучыць Рэйні розным штукам новым. І яна паспытала, каб мы яшчэ таксама далі свой адказ. Глядзіце, яна показала вось малюнак, так? І прапануе нам зрабіць сваю, як бы, ну, по типу, адказаць на пытанне. Вось там пытаннічак, так? І па сутнасці, што там павінна быць. І там у нас качканос, я не ведаю, як ён павінен называцца шчыра. Вось, платіпус. І ён, што будзе на месцы пытальнічка? У параўнанні, як бы, па логіцы малюнка. Па-па-па-па-пам. Эмбрыён. Яго павінна быць яйка, па ідэе. Правильно? Не, яйка, гэта па сутнасці лічынка. Я не ведаю нават. Качка-дзюб. Ага, ён так і называецца, так? Я не... Павінна быць. Окей, добра. Паспрабую запомніць. Просто у мяне пытанне. Гэта можа быць эмбрыён не падыдзе. Качка-дзюбы, яны, наколькі памятаю, яйкамі карыстаюцца, так? Вось. Давайте яйка. Не ведаю. Правильны адказ. Окей. Thanks for the input. Альбо гэта неправільна ўвогуле. І яна такая, нормально. Ідзі, дзед. Okay, Tamara, let's continue.
I don't wanna. Окей. Деколь новая от Рейни. Прихожий деколь. Приколдесная, и она такая, типа, дед, иди с своими приколдесами. Для их посудности, блин, Сэм это дед. Ну, вот прям дед-дед уже. Так, што у нас увогуле адбываецца? Чтобы нам... галоўны квест, дарэчы, ад дата сайентіста, то бок ад вось этой вітюбершы. Тут шмат талерак гэтых нейкіх спутнікавых альбо што. Яны млекакормячае, якое яйка. Я табе не адкажу. Мне падаецца, яны яйкі выношваюць. Ну, Міхась, калі я не маю рацыі, скажы мне. Так. Груз можа аддаць усё ж такі. Гэта... дарэчы, для Хартмана саке. Няхай. Адпраўляецца, бо я да Хартмана невядома калі дабяруся. Вернуть груз и... Здабыць стары бібі-под і даставіць яго. Ведаеце што, я думаю, на гэта падарожжа я адпраўлюся сам ножкамі проста. Ніякіх абмежаванняў няма, я бы пакінуў. Так. Так, давайте реально... там лагерь яшчэ нейкі. Дакладна, давайте просто ногами дотупаем туды і паробім галоўны квест. Час у нас яшчэ ёсць, я думаю, можа дадзім рады. Так. Па-па-па-па-пам. Так. Мне патрэбіцца рыштунак. Зараз падрыхтуем усё для гэтага. Мой рыштунак. У мяне ёсць адна лесвіца, адзін якар. Гэта добра. Спрэй адзін. Запасны, як звычайна. Абутак ціхі, трэкавы абутак. Яны адкладаюць яйкі і кормяць малаком, як і яхідным. Ну, ось, значит, не памыліўся. Усё ж таки, памяць не подвела. Давайте супраць іх возьмем стелс, голагранату. Нам спатрэбіцца ПКК. Паждана 2. Біці голаграната, якая пужае, давайте возьмем, нехай будзе. Яшчэ што ў нас? У нас са зброі выбуховыя бола ёсць, так, і нармальна набояў яшчэ. Калі нешта пойдзе не так, у нас ёсць баявая вінтоўка. Было бы добра... Можа яшчэ якая-нейкая ціхая зброя ёсць. О, аблегчаная ціхая вінтоўка. Мне падабаецца. А яна не слабей будзе, не? Не, такая ж прыкладна. Набояў менш. Чамусьці 30-60, а ў гэтай 30-120. Ну, не такая вялікая праблема. Давайте зробім сабе новую вінтоўку, яна прыцішаная яшчэ. Это кайфова. Стелс. Ну, нават не ведаю. Мне падаецца ўсё. В прынцыпе, што я магу яшчэ прапанаваць? Гранат можа быць дадатковых яшчэ якіх. Тут ёсць стан гранаты, іх дастаткова для бойкі, калі што. Голагранаты, добра, давайте вось гэту яшчэ зробім. Усё, гэта дакладна мой поўны набор. Гэта у нас і будзе.
Пойдем просто ногами, дотупаем туды. Order accepted. Thank you. У машыне яшчэ застаўся груз, пэўна. Давайте, блин, давайте гэты груз мы отправим назад. Сюды складем. Перапрацаваць. Што у нас там у машыне? Это отправляется нашей стримерши. Оп. Цудовно. Машина пустая, так? Правильно я запомнил? Это запад внутри только, это не груз. И машина сама. Цудовно. Идем отсюда. Окей, бывай. Кірунок? Правильно я брал. Усё. Тупаем. Вось туды мне падаецца па тую гару наперадзе. Ну вось хтосьці вежу пабудаваў. Я на усялякі выпадак узяў 2 ПКК на выпадак, калі мне спатрэбіцца вежа. Адзін на вежу, адзін на паштамат. І можа быць яшчэ добра было б мець ПКК на... Дайце-ка момант, там нешта глосна. Нешта пралка вельмі дзіўны гук пачала выдаваць. Не давала дагэтуль. Перакачкадзюб. Наконт Дэпоніі, ачмуральная Дэпонія, мне падабаецца вельмі серыя квестаў гэтых. Кайфовая. Яна ж павінна дабіць туды, куды мне патрэбна, так? Гэтая вежа. Так, яна дастае, літаральна. Мост. Зразумеў. Іх 10, 11. І ўсё? На ўзбярэжжы нікога з іх няма. Там кавалак дарогі можна нават пабудаваць. Па сутнасці, так, іх усяго 11. Пры гэтым групоўка рухае ёсць на масту самая непрыемная знаходзіцца. Там групоўка, яны, падаецца, карыстаюцца машынай, так? Это ж машына ў іх. Так, давайте-ка L3 хітмап. Там яны... машына можа курсуе туды-сюды. Так, машына хутчэй за ўсё катаецца па масту. Давайте хаця б зразумеем, куды машына ездзіць. Так. Машына на мосту, так што мост мы дакладна не бяром. План такі. Я бачыў тут раку, вось яна. Мне, хутчэй за ўсё, хопіць галаграфічнага гэтага самага. Хопіць галаграфічнага мастка
Я пракіну яго праз раку і перабяруся туды. Альбо ўвогуле там па камянях, падаецца, можна будзе прайсці. Так і траплю на базу, на той бераг, і там ужо пачну разбірацца з базай. Здаецца, вось мой план. Патрэбны мне рэсурс знаходзіцца блізка даволі. Ну, ён прямо у цэнтры сярод некалькіх ахоўнікаў. Хутчэй за ўсё варта будзе вынесці вось таго, вось гэтых двух. Але тут машына можа паркавацца. Гэта непрыемна, мне тады нельга яго выносіць. І вось там яшчэ. Вось, і толькі тады ўжо толькі забірацца унтр, там яшчэ двое, дарэчы. Іх даволі шмат. Шчыра, варта было б пазбавіцца ад усёй базы. Там яшчэ катаюцца. А ці ўсе часткі праходзіў у Дэпоніі? Так, Дэпонія поўнасцю пройдзена. Калі Doomsday, по-моему, яна называецца апошняя частка. Калі яна апошняя, то я прайшоў уся. Яна там сюжэтна, по-моему, і завяршаецца нормально. Doomsday крышачку нават трохі залішні, можна сказаць, але ўсё роўно файна. Так, добренько. Адзіны нюанс. Нам трэба дачакацца ночы. Я такі вельмі па-баявому пабег туды нешта такі. О, зараз усё вырашаем. Давайте-ка спаць. Дачакаемся ночы і ўначы ўсё будзем рабіць. Акрэсліваем. Ну, так-то я магу гуляць у тое, што я гуляў на пятнічных стримах. Мне нішто не перашкаджае. Дэпонія, калі вы прапусцілі гэты цудоўны квест, то вы прапусцілі даволі файную гульню. Нават калі вы невялікі фанат квестаў, я бы на вашым месцы ўсё роўно у яе бы пагуляў, хаця б паспрабаваў. Вам можа не спадабацца галоўны герой, таму што не ўсім падабаюцца трошкі дурныя такія галоўныя персанажы, нейкі неўдалыя такія па жыцці. І галоўны герой дакладна такі. Ён усё ламае. Ён не можа, што ён не робіць, усё робіцца дрэнна, але гэта не спыняе яго аптымізму. І ён літаральна жыве на сметніцы. Чалавек, які нарадзіўся на планеце сметніцы. І спрабуе з яе выбрацца. Мы раку можам, дарэчы, проста прайсці. Але я бы масток пабудаваў тут галаграфічны. Мне цікава яго паглядзець. А то што я просто так прапёр? Так. Не, все правильно. ПКК. Тут. І мне патрэбны гэта сховішча, гэта масток хіральны, і вось он транспондер. Мне цікавіць масток. Типу там дорога будзе? Так, можна. Не магу яго вугол змяніць? Типу вышэй ніжэй. Ну, падаецца, ён туды даходзіць, правильно, да той канчатковай кропкі. Давайте пабудуем. Зверху гэта ж лічыльнік ворагаў. Так, я адзначыў усіх ворагаў, калі я правільна ўсіх адзначыў, бо ёсць такая верагоднасць яшчэ, што я кагосьці не заўважыў. Падаецца, хіральны масток до конца не даехаў. Ну ладно, большасць мы пройдзем з ім. Блін, можа варта было бы паштамат пабудаваць. Я магу будаваць літаральна тут? Магчыма? Рампа. Пошта. Оп. Не вельмі жадаю. Нават там не жадаю, правильно?
Ладно. У пошту я, можа быць, склаў бы штосьці з таго, што мне зараз... Ну, просто тое, што мне зараз не патрэбна, я не ведаю, што мне не патрэбна. Лесвіца, можа, якар мне не патрэбны, але таксама не крытычны. Ну і ладно, ведаеце што? І пойдзе. Так, там той ахоўнік. Па ідэі, нам патрэбна пазбавіцца ад усіх хаця бы ў правай частцы лагера. Там 3 чалавекі ёсць. Мы, дарэчы, іх усіх і бачым. Хто у нас, дарэчы, хлопец? Давайте-ка, каб нам лепей было бачна, я даволі рэдка долманам карыстаюся, але зараз ён будзе карысным. Так. Вось гэта, я не зусім магу зразумець. Ён глядзіць у той бок, так? Гэта глядзіць туды ўніз. Там, дзе... А, не ўніз, ён ходзіць. Добра, гэта мне на руку. Далей, то у нас яшчэ. Адзін знаходзіцца ў гаражы, але я так і не бачыў, каб машына сюды прыязджала. Так што гараж, у прынцыпе, месца бяспечнае, можна спакойна яго вынесці. Спрабаваць. Там яшчэ адзін, і той спіць увогуле, падаецца. Лёгка. Лёгкая цель. Падаецца ўсё. Па сутнасці, мне перашкаджаюць гэтыя двое. Аднаго я магу дакладна вынесці, просто дабрацца да яго. Ён, по-моему, нават не разварочваецца. Он заўсёды тут просто стаіць і стаіць. Патрульнага пазбавіцца. Цудоўна. Было бы добра, конечно, груз трошки скинуть наш. Мне не падабаецца, што... Я не думаю, што мне гранаты гэтыя дэкоі спатрэбяцца. Давайте стелс гранату скарыстаем. Я ёй так і не карыстаўся, але зараз яна можа быць карысна. Так, яна не тут. А дзе яна ўвогуле? Вось тут хутчэй за ўсё будзе. Стелс гола граната. Вось. Вось там той чел. Бачите, наперадзе. Ну, просто даволі на адкрытай мясцовасці ён глядзіць яшчэ сюды. Мне чамусьці не падабаецца, што ён вось такі вісіць, не магу толкам патлумачыць чаму. Як быццам гэта неяк уже занадта казуальнаму. Я шчыра не вельмі ўпэўнены, таму што зараз пайшла гаворка пра ніткі, якія і лялькі, якія кіруюцца па тыпу нітак, якіх не бачна. Таму я скажу, што не, гэта частка лора. Он не просто так. Давайте гола граната. Она не павінна яе актываваць? Павінен актываваць. Оп. Усё. Мы ў каменьчыку. Карацей, глядзіце. Зараз пайшла гаворка пра тое, што ворагі, з якімі мы змагаемся, роботы, з якімі мы змагаемся, ніякія не роботы. Яны хутчэй лялькі, у іх няма ніякай сістэмы энергіі, нічога, гэта проста лялькі, па сутнасці, металічныя, якія кіруюцца невядома як. І гаворка якраз таки па сутнасці пра тое, што проста нітачак у іх не хапае. Наконт нітачак вы бачылі, у паветры падвісла Тумороў, і там то тонкія нітачкі можна было заўважыць вакол яе. Мы бачылі ворагаў, якія проста вісяць у паветры з ні халеры, ну проста ніяк не звязана. У выніку, па майму меркаванню, гэта ўсё даволі лорава тлумачыцца. Ну тыпу будзе тлумачэнне нейкае, як яно працуе, і Долман хутчэй за ўсё працуе так жа. Ён насамрэч лялька, у якой ёсць быццам бы небачныя нітачкі. Вось таму ён можа ў паветра завіснуць. Лічыльнік, колькі на ўзроўні засталося ворагаў частка лору, я сам іх адзначыў. Калі я кагосьці з іх забыў адзначыць, то яго не будзе ў гэтым лічыльніку. Гэта я іх адзначыў. Гэта не частка лору. Ну, тыпу, я сам гэта зрабіў. Я сам іх адзначыў.
Добре. Спадзяюся, адсюль не бачна гэтае цела. Там занадта гэты чел бачны, на мой погляд. Але ён і бачыць адсюль даволі шмат. Я бы не стаў яго просто так пакідаць. Я б яго вырубаў. Так, мы амаль пазбавіліся ад усіх з гэтага боку. Я думаю, што нам варта будзе пазбавіцца ад усёй базы. Таму што я часта пакідаю не ачышчаная база, а гэтая база не настолькі вялікая, каб гэта было праблемай. Я бы хутчэй пазбавіўся. Няхай сам бы гулец лічыў ворагу. Дык я не ведаю, чаму бы і... Ой, так. А дзе тут узлом? Ось. Я як бы іх ужо палічыў. Ну, ніякай праблемы. Гэта не нейкая схаваная інфармацыя ад мяне. Правильно. Яна проста ёсць. Так, вырубілі гэтага. Засталося 7. Дзе яны? Раз, два. На мосту асноўная групоўка іх. Я бачу у далечыні 1, 2, 3 і на мосту 4. Гэта і ёсць наша, па сутнасці, групоўка. Нам у любым выпадку патрэбна ў самы цэнтр засунуцца, так што тут я ніяк гэтага не пазбегну. Я бы хацеў вынесці ўсю групоўку поўнасцю до конца. Так што план такі, мы выносім у цэнтры, я працягваю чысціць і далей паглядзім. Ён там ходзіць туды-сюды, па сутнасці, на ўскрайку. Давайте мікраперапынак, літаральна. Там нешта пралка даволі дзіўна сябе паводзіць. Гляну, што з ёй. І яшчэ ў туалет збегаю і працягнем. Добра?
Там я бачыў нешта Фрэя круціцца на камеру. Чым займаемся далей? Будзем далей выносіць лагер, вынесем яго поўнасцю і далей паглядзім. Гэта самае, прамка, карацей, нейкая дзіўная, не пачала выдаваць нейкі гук, які яна раней не выдавала. Яна і так не вельмі прыемны гукі нейкі выдае, яна даволі глосная, а так яшчэ і горш становіцца неяк з часам. О, там чел. Я тут даволі заўважны. Спею траву. Давайте у траву, хоп, і сядзем. Там чел ходзіць паўз крайку. Я магу яго неяк вырубіць у той момант, калі ён менш за ўсё заўважны. Мне падаецца, калі ён зайдзе за гэты кантэйнер, гэта будзе ідэальны момант. Я не спалюся з-за высокага... Ой, а чаму ты сюды ідзеш? А можна не сюды ісці? Уф! Ён літаральна спыніўся зараз глядзіць на мяне. Добра, чел. Разгарніся, калі ласка. Я тебе вынесу. Есть. У вельмі зручным месцы ён зайшоў, просто як патрэбна. Зараз чакаем таго, ён да самага левага краю даходзіць, і вось там мы яго і вынесем. Вітаю, вы бачыце, я прапусціў рэйд, я не заўважу, які момант гэта адбылося, бо я зараз у мяне не чуйна ніякіх алёртаў. Я гуляю на PlayStation 5, таму як бы гэта недаступна, я зараз гук з PlayStation чую. Вітаю ўсіх, вітаю рэйдераў. Мы зараз пакрыху выносім базу узброенай групоўкі. Ціханька, як вы бачыце. Праводзім свой стэлс. Мінус. Нас засталося ўсяго 5 ворагаў на гэтай базе. Мы здабываем капсулу, старую капсулу BB. Закіну. Калі вы не ведаеце, што такое BB, гэта Bridge Baby. Дзеці, якія звязаныя, зараз пойдуць спойлеры да Death Stranding, таму бяжыце, калі вы баіцеся спойлераў. Вось, Bridge Baby гэта дзеці, якія звязаныя, былі народжаныя ад мёртвых маці, і іх маці цела падтрымліваецца ўсё яшчэ ў працуючым стане, але мозг ужо помер. І гэтыя дзеці выкарыстоўваюцца ў гэтым сусвеце для пошука, для сувязі з берагам. І бераг гэта па сутнасці сусвет мёртвых. Ну, можна сказаць. Прыкладна такі расклад. Оп, схаваліся. Вось такая сітуацыя. Зараз мы гэтую старую капсулу нейкую BB адсюль здабудзем па заказу і даставім далей. Так, быў час, у мяне пралка таксама дзіўныя гукі генеравала, мне дапамагло фільтр пачысціць. Ну, фільтр у нас пачышчаны, так што праблема не ў гэтым. Я думаю, я магу яго проста вынесці літаральна тут. Адзінае, што я баюся, што яго заўважаць машына, якая пад'едзе. І каб не спсаваць сабе ўсё, я пачакаю вось тую машыну, пачакаю, пакуль яна пачне ад'язджаць, бачыце, яна там едзе, можна трошкі заўважыць, хутка рухаецца два сілуэты. Вось пачакаем іх, я хутка вынесу гэтага чэла і таго справа, і пачну разбірацца далей. Таму што, па сутнасці, у мяне застаўся толькі масток гэты. Для таго, каб поўнасцю зачысціць базу. Дарэчы, зачыстка базы дапамагае, але толькі часова. Часова на ёй нікога не будзе ўвогуле. Будзе ціха і спакойна. Але потым пачнуць зноў прыбываць новыя, і пакрыху, чым больш я яе не кранаю, тым больш тут ворагаў будзе. А мне тут дарогу яшчэ будаваць, так што нічога не ведаю, мне патрэбна гэта. Вось яны выйшлі з машыны, аглядаюць. А я магу на труп кінуць галаграму.
Тады ж якого не будзе бачна. А давайте так зробім. Ну, не на труп, я ж не забиваю тут нікого, тому що коли забіваєш, з'являються проблеми з пачварамі мясовими, лепей гэтага пазбягаць. Давайте, хлопцы, загружайтесь в машину, давайте. Я бачу, вы тусять. Я ведаю, что вы жадаете туда залезть. Вот, загрузились. Судовно. Грузится в машину. Угу. Машина подъехала. Разгорнулась и... Подается все. Так, нормально. Ой, яшчэ не крутится там нешта. Все, машина поехала. У меня трошки есть часу до того момента, как она сюда приедет знову. Зараз давайте стелс-граната наша. Голо-граната. Ось. І голограма. Оп. А чому яна? Типу за того, що там чел лежить? Тому не спрацювало. Ну ладно. Вертаемся до оригинального плана и просто выносим всех. Получается, все, под конец придется пострелять трохи. Потому что тых челов на машине я не ведаю, як мне вынести так, каб ніхто не заўважыў. Машина не спешается вертаться, не? По сутности осталось только 3. Вось гэты чел на машине. І ось гэты один он на цэнтры моста, да якога я зараз падабраўся. Спадзяюся, ён зараз не разгарнецца і не паглядзіць на мяне. Машина разворачивается и едет сюда, так? Блин. Машина проезжая мимо. И зараз это их проблема. Оп. Хутка вырубаем одного. И чакаем, зараз будет хутчэй ўсё невялічкая перастрэлка. Я могу балаганам скарыстацца, каб яны незаўважна вырубіць іх. Ось он. Оп, яны нешта падазрылі. Оп, таго вырубілі. Оп, і другого. Ну все. База отключена. Цудоўна. Нават і незаўважна зрабілі. Цудоўна. Трэба выносіць, што ў нас тут на базе, тое, што ім не патрэбна. Да рэчы, можна грузавічком іх скарыстацца часова. Іх ён нейкі баявы больш. Нейкая баявая мадэль. Розную гуму, ресурсы забираем. Яно ж тут ім нічого не патрэбна ўжо, правильно? Калі груз нейкі будзе, забяром таксама. Так, стары бібіпод. Спецыяльныя прылады для архітэктара. Візуальны аналізатар для нашай Data Science дзяўчыны. Розныя ресурсы і ўсё. Гэта ўсё можна пагрузіць сабе ў заплечнік. Чаго не хапае, так гэта такого, каб з ворагаў лайкі лутаць. Ты іх такія адпінаў, і яны такія, дзякуй табе вялікі. Так, давайте отгрузим хотя бы ресурсы.
Хімікати. Ось це все. Ну, грузовичок пойде. А, ні, у мене і так нормально груза ніякого. Трошки зашмат. Десь тут у їх була скриня ще одна, правильно? Я ж бачив. Метали є. Нормально, ми ресурси ще підбираємо. Оп. Оп. Тиши, Сэм, тримайся. Тримайся, Сэм. Гэта не так цяжка, як падаецца. А, у меня ж вазочак ёсць, що я? Что я тут попридумывал себе? Вест. Так, давайте вазочек перегрузим. А то з іх бескарысны лут толькі падае. Дык, скажем так, бойкі гэта зусім не абавязковая частка гульні. Ну, я зусім не абавязковая. Металы. Груз сюды. Кераміку туды жа. Что-нибудь яшчэ ёсць? Мне падаецца ўсё. Оп. І вось гэтага таксама падымаем і пакладзем. Давай, кладзіся. Ёсць. Цудоўна. У першай частцы ты лайк ад BT атрымліваў, калі корт пераразаў? Я шчыра такога не памятаю. Я, дарэчы, вельмі доўга баяўся увогуле што-небудзь рабіць BT, таму што мне падавалася, і, ну, я до конца не ўпэўнены, што BT як бы, так, давайте па-іншаму трошки размяркуем, што BT, па сутнасці, пакутуюць ад таго, што мы іх адпраўляем на той, ну, у той свет. Я таму вельмі асцярожна з гэтым карыстаўся. І нават корды я пераразаў вельмі рэдка. Таму што, ну, вось так я сабе ўяўляю, як гэта працуе. Як бы прымушаць іх пакутаваць, калі проста таму, што як бы няма сэнсу, я іх магу абысці ўсіх. Тым больш, што мне стала спадабаецца, я не супроць. Менавіта калі з дапамогай кайданоў. А, ну тады мае сэнс. Ну, не ведаю. Ну, калі лайки ад іх атрымліваеш, то ладно ўжо. Тады, значыць, гуня ўсё ж такі такая, типу, нечага, гэта нармальна. Тут яшчэ пара трошки ресурсаў засталося забраць, і мы поедем на базу. У мяне ж вазочак загрузіўся, правильно? Загрузіўся, ўсё цудоўна. Так. У сэнсе, ты можешь, калі ласка, у гэта пакласціся? Не, не можаш? Чаму? Там жа месца яшчэ хапае. А машыну загрузіць? Во. Машыну пакладзе, дзякуй вялікі. Мне ж вазочак не настолькі запоўнены, чаму ён адмаўляецца. Незразумела нейкі. Ой. Пачакайце-ка. Ну і тут скок як бы абсолютно бескарысная штука ў большасці выпадкаў. І вазочак падскоквае. Я скачу, і вазочак скоча. Смешно. А, тут яшчэ одна паштовая скрыня ёсць. Окей, ладно. Зараз металлы гэта забираем. Okay. Раз уж ты не ожидаешь разгружаться тут, то хотя бы машину погрузим. Сакрэтны соус для піцы для нашага вітюбера. Добра, забіраем. І ресурсы. На жаль, больш грузаў ніякіх няма. Усё гэта сюды адпраўляецца.
Паехалі. Нам патрэбна вось у гэтую пустыню, якая літаральна праз бераг тут. І дзесьці там знаходзіцца месца для нашай дастаўкі. Туды мы і наш бібі-под стары даставім. Спадзяюся, нам патлумачыць навошта. Ну, пацыент, у сумасці бібі-под, так. Так, гэта не тое. Правильно же? Я нічога не памыліўся? Так. The Motherhood. Добра. Тут реально пустыня. Раптоўна. І нам патрэбна у оазіс у сярэдзіне пустыні гэтай. Ну, пустыня прям не такая гіганцкая, просто што нечаканая, видно. Не падаецца... Не падаецца гэты ресурс. Давайте, забяром. Дарэчы, калі б тут можна было паблізу, дзе дарога была бы, то, можа быць, варта было б адразу яе і пабудаваць. Таму што мне тут паднакапілася ўсяго розных ресурсаў. Але ўжо і часу не тое, каб ёсць. Так што давайте даедзем па сюжэтцы, зробім гэты квест. Можа быць, яшчэ паразмаўляем на Магеллане і скончым на гэтым на сёння. О, монорейка якраз. Давайте на монорейку подъедем. All that I want is a home inside the world and a woman that I can love. And all of the days are nothing but a haze on the even rows of chairs. And Так, іральныя крышталікі пайдуць, гума, якая завалялася, і... Ну так, гэтага не хопіць на поўнае восстанаўленне, але хаця бы частку груза мы скінем. all the world is nothing but a world in your favorite evening gown. Якое закинутое мясо. My head is a warm and cozy bed. Good morning to you. Drawbridge credentials verified. Тут можна припаркавацца. Але гэта, у адрозненні ад месца Хартмана, гэта не галаграма, гэта рэальна так усё ў такім стане. The delivery terminal to process your orders and requests. Давайте. Зачынена яшчэ. Заблакаваная сцэна. Пароль. This door appears to be locked. You need a passcode of some sort to open it. Мне падаецца, я ведаю, што за яно. Я зараз вам чант, я выключу. Мне падаецца, я веду пароль. Секреточка.
That did it, Sam. Я знайшов пароль. Я веду, в чым пароль. Але я вам не скажу. Я вам пакіну гэта як сакрэт, калі вы пажадаеце пагуляць. Стары бібі-под. А навошта нам? Давайте. Можа хоць трошкі штосьці патлумачыць. Я не зусім разумею, куды я дастаўляю. Як бы квест не вельмі патлумачыў мне. Можа я ў гэты момант чат чытаў і не вельмі уважліва глядзеў. Thank you. I'll get this cargo processed right away. I'd say this is practically perfect. I had a feeling you were the right porter for the job. Хто ты і чаму ты зноў не з'яўляешся? We've been waiting eagerly for your arrival. Хто ты? We're ready to join the chiral network. Чаму вы быццам бы на ваеннай базе нейкай жывеце? Чаму вы не з'яўляецеся для мяне? І чаму навошта вам стары бібі-под, які па сутнасці ніякага да вас дачынення не павінен мець? Вельмі дзіўны квест. З мінімальным тлумачэннем. Доктар. Окей, як скажаце. Што за доктар? Чаму? Мне пытанняў значна больш, чым адказваў. We appreciate your help. Before you go, I have another favor to ask of you. In private, where we won't be overheard. There's a back room just past that terminal. I'll be waiting. І чаму у іх менавіта такі пароль? Гэта яшчэ большае пытанне. Пароль вельмі дзіўны. Блін, мне нешта... Слухайте, мне падаецца, зараз пачнецца сюжэта да халеры, а мне патрэбна ўжо ісці працаваць, пры гэтым уже час пэўны назад. Давайте дамовімся так. Будем працягваць у панядзелак. Зараз серада. Заўтра у нас чацвер. Чацвер мы гуляем у тое, што выпало на рулетцы, а выпало у нас The Forest. І зараз мы будем гуляць... Заўтра мы будем гуляць у яе. Так што давайте так. Я на гэтым вас пакіну. Тут нешта зараз будзе адбывацца. У іх вельмі дзіўны пароль быў. І пароль мяне здзівіў, але тыпу, окей, ладно. А зараз яшчэ больш пытанняў. Будзе хутчэй за ўсё прабіццё чацвёртай сцяны, мне падаецца, у гэты момант. Ось. Паглядзім. Добренька. Сэма пасадзім тут, няхай адпачывае. Каля ўвахода. Грузу у нас даволі шмат, таму тут шмат усяго. Добренька. Перадам вас далей. Здзівіў, але я яго ведаў. Я ведаў пароль. Просто што гэты... Карацей, ладно, давайте буду ускрываць карткі. Тыя, хто не жадаюць ведаць пароля, тыя можете скіпнуць просто до конца. Дачакайцеся рейда і адпраўляйцеся рейд, тады можете размьючвацца, таму што я зараз буду развітвацца і адпраўляць вас далей. Вось. Не патрэбна? Не казаць. Пароль, карацей, ён дзіўны. Ён дзіўны, я не чакаў, што такі будзе пароль, і яшчэ больш дзіўна, што яны ведаюць у гэтай базе гэты пароль. Это не мае ніякага сэнсу. Это вельмі падазрона, скажем так. Так, я не бачу нікога, на жаль. Падказка ёсць у самой місіі. А я місію... Я, можа, ў гэты момант быў заняты тым, што чат чытаў, я не пабачыў місіі просто. Я падумаў, што нейкая не вельмі важная. Я місію просто ўжо прапусціў, як бы. Я, можа, зараз суперважную рэч прапусціў, але я не магу паглядзець, што там было ў той місіі да гэтага. То бок, у чым быў сэнс місіі. Мне сказалі стары бібі-под даставіць. Я здагадаўся. Няўжо гэта бібі-под Сэма? Але што ён тут робіць? І таму месца называецца Мозерхуд.
Таму што гэта тут было месца, дзе сам вырас. Просто чаму ён што гэта робіць у Аўстраліі? А калі нехта не гуляў, не збіраецца, ім што рабіць? Добра. Я ўжо сказаў, што карацей, калі вы ўсё яшчэ тут і не жадаеце сабе спойлера, ну, вырубайце карацей. Вось, таму што ўсё роўна зараз нікога няма, мне няма каму вас адправіць. Вось. Там быў дзень народзінаў мой. Як код. Гэта дата, якую я ўвёў у пачатку гульні, як свой дзень народзінаў. І гэты дзень народзінаў, ён тут і працуе код. Але гэта па тыпу дзень народзінаў Сэма. Ну, як бы ў лоры гульні. Альбо як бы адначасова і ў лоры гульні, і не ў лоры гульні. Ён як бы дзень народзінаў Сэма. Альбо я нават не ведаю. Просто гэта не тое, што я магу звязаць. Калі гэта ўявіць, што гэта дзень народзінаў Сэма, то тады гэта месца, дзе ён нарадзіўся, хутчэй за ўсё. Там, дзе яго бібіпот і быў, там, дзе яго маці можа знаходзіцца. Яго некрамаці, ну, знаходзілася, як мінімум. Вось. Ладненька, добра, пакідаю вас на гэтым. Добрага вам дня, добра вам папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце. З вами пабачымся заўтра, будзем гуляць у The Forest і паглядзім, што у нас пераможа на пятніцу. Да пабачэння.